Добрый вечер еще раз. Мы вельми рады всех витать на открытой лекции Дениса Лисейчикова. Эту лекцию ладит Центр белорусских и региональных исследований Европейского гуманитарного университета. Напевно, не треба представлять Дениса Лисейчикова, який вельми добра вядомы на Беларуси и не только. Одинное, напевно, что я бы хотела отзначить, то, что мы вельми счастливые, что Денис и у минулым семестре, и у гэтым читал лекции для студентов ЕГУ. Лекции отримали самые шикарные отгуки. Вот. И еще, чтобы я хотела сказать, что амаль кожная книга, якую друкує Дениз, это яркая з'ява у белорусской историографии, и недаремно амаль кожная его книга отримливала узнагороды. Так, Дениз лауреат премии Международного конгресса доследчиков и в 2013 и в 2018 годах за найлепшую монографию и за артикул у номинации «История». Так само он отримал литературную премию имя Франтишка Богушевича в 2015 году за найлепшую историчную прозу. И так само все, напевно, памятают, что Дениз працавал наместником директора Национального историчного архива, откуль был звольнены. Зараз Денис не только читает лекции нашим студентам, не только пишет книги, але еще является так само науковым супрацовником Фонда развития и подтримки армянознавчих доследований. И я с великим задовольнением предоставляю слово Денису. Денис, слухаем вас. Дякую, Екатерина, за такое поставление. Я трошки прослезился, покуль слухал. Зараз, сябры, я поставлю туды свою презентацию, и зараз тады пачнем расповед. Одну хвилиночку, как бы это было еще и визуально зразумело. Зараз демонстрация экрана. Одну хвилинку. Так, она покуль еще ничего не видать. Зараз. Некие часовые траблы. Так, повинно зараз быть, правда? Так, есть, мы бачим. Вот теперь на полный экран повинно быть. Добро, значит, сябры, я хочу вам расповести про такую речь, про якую, здаётся, каждый белорус все ведает, про слуцкие поясы. Вот под таким еще под заголовком «Трансформация символа». Ну, власне, може бути, тих, хто мене ведає і ведає теми моїх дослідів, більше ведуть мене як історика церкви 17-18 століття, як історика щоденності в певному сенсі, може бути, трошки якоїсь цієї русинської ідентичності тих часів. Ось. Однак я вже з колегами вже 4 роки амаль як працюю над книгою, працював над книгою присвечаных вытворцам слуцких поясов. Вот, и тому хотел бы как раз таки сегодня поделиться этими напрацовками, потому что книга уже написанная, подрихтованная, заверстанная и проверенная, и мы только чекаем, в принципе, ее выхода в этом году, дай бог, или все будет добро. Тому, перш чем рассказать про наши прослуцкие поясы, я хотел бы подяковать тем коллегам, которые мне помогали в праце за эти 4 года. Их довольно шмат. Это и Армен Хичаян, и Дмитрий Яцевич, и Евген Глинский, соавтор, до речи, мой, как раз таки, с яким разом эту книжку написали, подрихтовали. Такий был верный напарник мой, помощник. Это Глеб Берестовы и Кирилл Карлюк, которые помогали у пошуку крыницев, у працы с крыницами. Глеб помогал с археографичной опрацовкой, Кирилл с пошуком визуального шерогу для книги, что немаловажно. Его нику визуальный шерог отримался еще таким своеобразным мини-доследованием. Это и Микола Волков, мой теперешний напарник по курсе по истории Великого князства Литовского, который так само шмат чем помогал по пошуку крыницев, и Евген Гуринов. Это той мой коллега, дякуючи якому мы у двоих здолели расшифровать записки наших майстров ткачов слуцких.
якія доўгі час лічыліся нечытэльнымі. Ну, дык вось, калегі, у кагосьці там гук падключаны. Нам трошки замінае. Ага. Дзеніс, паколькі вы спыніліся, я прашу так. Прабачэння. Я прапаную, каб пытанне ўсё ж пісалі ў чаце і пакіньце, калі ласка, хвілін 10-15 у канцы на адказ на пытанне, добра? Конечно, конечно. Всё, даруйце. Значыць, ну, увогуле, з чаго я хацеў бы пачаць? Напэўна, няма ніводнага беларуса, які б не чуў ці не ведаў, што такое слуцкі пояс. Гэты вобраз, гэты пазнавальны арнамент слуцкага пояса на падсвядомасці, напэўна, ўжо ёсць у кожнага беларуса. Ну, вось, калі паглядзець нават, я вот шукаў карцінку з форума музея Беларусі, правда, не трымалася в добрай якасці яе знайсці за мінулы год. І вось ёсць такі стоп-кадр з урачыстасці, там, дзе мы можам, напрыклад, бачыць на заднім фоне характэрныя пазнавальныя такія культурныя брэнды сучаснай Беларусі. Мы там бачым музей у Берасці, мы там бачым, напрыклад, і Слуцкае Евангелія, мы там бачым і некі фрагмент некага з замкаў, правда, цяжка сказаць, якога, так? Там ось у далечыні ёсць сілуэт, ці то, правда, не відаць, ці то Скарына, ці то Сапега, ці нехта іншы з друкароў. Ёсць, безумоўна, Брэсцкая крэпасць, такі культурны брэнд ўжо 20-го стагоддзя. Ну і куды ж падзецца без Слуцкага пояса? Але што немалаважна, таксама, калі мы паглядзім на сцэну, на вось тую масоўку, якая прадстаўляе вугаль, якая высабляе як быццам бы сабой беларускую культуру, то, ну, канешне, можна чапляцца да нейкіх там момантаў у рэканструкцыі, што гэта не зусім гістарычныя касцюмы, так, але сэнс агульны, в прынцыпе, зразумелы. Як бы масоўка і вот такая масавая свядомасць беларускай культуры, яна пазіцыянуецца як такая культура, ну, скажам, мяшчанска-шляхецкая. Тут у большасці такія хутчэнікі, мяшчанскія строі, стылізаваныя. Бачым некалькі таксама такіх, як быццам, шляхцюкоў у кунтушовых касцюмах. Але тым не менш, гэта ўжо выразна паказвае, што успрыняцце ў масавай свядомасці культуры беларускай ідзе якраз такі, як культуры, ну, вось, ўсё ж такі вышэйшых саслоўяў, сярэдніх і вышэйшых саслоўяў. Гэта не такая сялянская народная культура. Калі паглядзім на здымкі з якіх-небудзь музейных мерапрыемстваў яшчэ там 30-40 гадоў таму, то гэта пераважна будуць некі народныя строі, так, гэта ўсюдаісныя лапці, якія былі закліканы паказаць, што да рэвалюцыі не было высокай культуры беларускага народа. Ну, аднак вельмі добра, што зараз гэта ўжо не так. Але тым не менш, калі мы гаворым таксама пра слуцкі пояс, як і пра многія іншыя культурныя нашы брэнды, то часта можна заўважыць, мы бяром нейкі умоўны гэты культурны брэнд, і мы яго пачынаем у вакууме разглядаць, як гравюры з Скарыны, так, што як гэта штосьці такое унікальнае, непаўторнае, якое не мае аналага ўвогуле там у сусветным мастацтве. А з такім падыходам мы туды не шукаем нейкія вытокі, не шукаем аналагі, не разглядаем сам гэты артэфакт культурным кантэксце, тады ўжо можам шукаць на гравюрах Скарыны і некія беларускія рушнікі і ўсё астатняе. Хоць гэта был, ну, калі мы говорим пра Скарыну, гэта был свецкі партрэт, так, это свецкі чэшскі партрэт, і ўсё вот так трэба разлітаць, напрыклад, у кантэксце. Тое самае са слуцкімі паясамі. Чамусьці прынята, што слуцкія паясы – гэта такія традыцыі народнага ткацтва беларускага. Ну, аднак, калі гэта ткацтва народнае, так, то чаму гэтая фабрыка персіярная па вытворчасці паясоў была толькі ў сторону ў Слуцку, так, чым, напрыклад, іншыя гарады горшыя ў гэтым плане. Маглі падобныя, так бы мовіць, фабрыкі народнага ткацтва ўзнікнуць, ну, не ведаю, іншых цэнтрах культурных значных, там, ці ў Магілёве, ці ў Полацку, ці ў Менску, ці ў Вільні, ці ў Берасці. Аднак яны там чамусьці не ўзнікалі па нейкіх прычынах. Ну, у Гародні, дарэчы, была такая фабрыка, але там якраз такі трошкі іншы выпадак. Гэта калі пасля фенаменальнага поспеху, у тым ліку камерцыйнага слуцкіх паясоў, Антоні Тызенгаус вырашыў завесці таксама і ў сябе падобную фабрыку, нават шляхам палявання за галовамі, чаму ёсць дакументальнае пасведчанне, ён намагаўся там стварыць нешта падобнае, паўтарыць поспех слуцкіх паясоў. Ну, яму гэта не ўдалося, там не такія маштабы былі ў гэтай фабрыкі, але тым не менш. Дык вось, уласна, нам жа, напрыклад, не прыходзіць да галавы, так, які-небудзь мінскі аўтазавод, сказаць, што гэта традыцыі, ён як бы выкарыстоўвае традыцыі беларускага народнага машынабудаўніцтва.
хоть безумоўна некія аналагі вырабу не ведаю колу і транспарту былі і ў сялянскіх гаспадарках, так, аднак мы разумеем, што гэта сур'ёзнае прадпрыемства, гэта высокія тэхналогіі. Гэтыя тэхналогіі бяруцца адкульсьці, прывозяцца, запазычаюцца. Патрэбна тэхнічнае абсталяванне, так, некае пэўнае. Трэба спецыялісты зрэшты, трэба некія, ну, проста аналагі, прататыпы ўсяго гэтага. Той самае з слуцкай фабрыкай. Ну, мы таксама выдатна ведаем, што сапраўды была такая фабрыка, гэта былі высокія тэхналогіі таго часу. Нават летам непаіменна ведаем склад тых майстроў, якія рабілі гэтыя паясы. Вось, таму хацелася б разабрацца, чаму ўвогуле вот такі флёр народнага ткацтва за гэтымі слуцкімі паясамі ў нас у нашай масавай свядомасці замацаваўся. Зараз уже колькі гадоў, з 93-го года ў Слуцку існуе рэспубліканскае унітарнае прадпрыемства, якое называецца Слуцкія паясы, якое якраз такі на яго базе ствараюцца ў тым ліку такія рэплікі сучасныя гэтых слуцкіх паясоў. Ну, там не толькі ткуцца менавіта гэтыя творы мастацтва, там ёсць проста і некія такія вырабы ў народным стылі. Аднак канкрэтна пад адраджэнне гэтага культурнага брэнда была зноў жа заказаная высокатэхналагічная машына нямецкай вытворчасці, там, дзе зараз можна рабіць гэтыя рэплікі слуцкіх паясоў. Ну, зноў жа мы бачым, што гэта не пайшлі яны ў вёску, не взялі некія кросны вясковыя, так, за аснову, взялі ўсё ж такі высокія тэхналогіі, там, дзе ўжо і кампутары задзейнічаны. Значыць, у прынцыпе, мы, канешне, маем справу з высокімі тэхналогіямі. Ну, і вось таму я якраз такі прапаную разабрацца, власна, з чым мы маем справу, калі гаворым пра слуцкія паясы. Ну, што такое, власна, слуцкі пояс? Калі адкінуць усе гэтыя напрацоўкі гістарыграфічныя, ну, дарэчы, не толькі беларускія, бо у польскай гістарыграфіі, украінскай, літоўскай, расійскай нават ёсць свой падыход, сваё бачанне гэтага культурнага феномена слуцкі пояс. То, ну, власна, што такое слуцкі пояс? Як і любы пояс, гэта у першую чаргу элемент вопраткі. Далей, гэта элемент мужчынскага касцюму, так? Гэта элемент касцюму не ўсіх мужчынаў жыхароў, дарэчы, паспаліцаць Вялікага княства Літоўскага, а шляхецкага саслоўя, так? Гэта элемент так званага кунтушовага касцюму, які фарміраваўся на працягу 17-18 стагоддзяў, і власна вот якраз такі слуцкі пояс, это было такое, ну, можа быць, такая была квінтэсэнцыя, так, это самы такі пік развіцця папулярнасці гэтага касцюму сярэдзіны 18-го стагоддзя. Вось, то бок мы разглядаем, уласна, адзін з этапаў у гісторыі фарміравання гэтага кунтушовага касцюму. А сапраўды, а якое мае дачыненне народнае ткацтва, так, да гэтай высокатэхналагічнай рэчы, так, і да гэтага касцюму шляхецкага? Ну, не скажу, што ніякай, бо паясы таксама некія ткалі ў сялян, але, ну, мала якое. Значыць, што ў нас паўстае ў нашай такой свядомасці адразу, калі мы гаворым пра слуцкія паясы? Ну, мы безумоўна прыгадваем радкі бессмяротнага твору класіка беларускай літаратуры Максіма Багдановіча, праўда? Ну, а можа быць, нават не столькі радкі верша, напісанага ў пачатку стагоддзя 20-га, як радкі з папулярнай вельмі цудоўнай песні гурта песняры, ансамбля песняры, напісанай пачатку 90-х гадоў, якая была надзвычай папулярная і ў 90-х гады, ну, і думаю, зараз таксама не выйшла з моды. Мне эта песня вельмі падабаецца. І ўвогуле якраз такі песняры, у тым ліку, яны зрабілі вельмі шмат для таго, каб гэты вось масавай свядомасці, у прынцыпе, вобраз беларускай культуры і слуцкага пояса ў тым ліку, ён якраз такі прайшоў вось гэтую пэўныя метамарфозы, змены ад такога чыста некага сялянскага прадмету, так, да, якраз такі вось элемента кантушовага касцюма. І зноў жа сцэнічныя вобразы песняроў у гэтым плане вельмі добра паказваюць тыя змены, якія адбываліся ў масавым успрыняцці ўвогуле паняцця беларуская культура на прасторах былога Савецкага Саюза. Вось калі мы паглядзім на раннія здымкі гурта песняры, а ён называўся ў канцы 60-х гадоў нават не песняры, а лявоны, то гэта была такая спроба спалучыць такі трошкі, як быццам бы, стыль некі такі вось рок, так, трохі эстрады з некімі такімі
традыцыйнымі народнымі спевамі, як быццам. І таму сябе лявоны і песняры ў канцы 60-х, пачатку 70-х пазіцыянавалі, у прынцыпе, як такі, ну, от, класічны некі вобраз такога вясковага спевака, вясковага лірніка. На першых, напрыклад, пластінках мы бачым, ну, от, это канкрэтна такія касцюмы некіх лірнікаў вясковых, так, якія хадзілі з гэтай калёснай лірай па гарадах, мястэчках, вёсках і спявалі свае песні, розныя паданні. Пасля, з цягам часу гэты вобраз мяняўся, песняры якраз такі адыходзілі ад гэтага такога народнага вобразу, трохі сябе шукалі, ну, можа быць, некі вобраз такіх гарадскіх міністрэляў, не ведаю, як то лепш назваць, гэта ўже 80-е гады. Ну, і нам ён, напэўна, больш запомніўся такім сваім гэтым познім перыядам, калі яны прыйшлі вось да такога больш звыклага нам сённяшнім вобразу. Тут уже просто угадваецца такі такія адсылкі да якраз кантушовага гэтага касцюму шляхецкага, да якога ўласна і пасуюць гэтыя слуцкія паясы. Ну, якраз такі гэты перыяд, свой перыяд позні, канец 80-х, пачатак 90-х гадоў, якраз такі песняры актыўна звяртаюцца да папулярызацыі творчасці беларускіх паэтаў-класікаў, у тым ліку Максіма Багдановіча. У гэтыя гады якраз такі былі напісаны, музыка была напісана да слуцкіх ткачых, да знакамітых багдановічаўскіх, прычым вельмі ўдалы, як мне падаецца, быў варыянт у Мулявіна, нашмат лепшы за папярэднікаў, якія таксама пісалі музыку да гэтага верша. І, напрыклад, на пагоні ён таксама напісаў верш Мулявіну ў гэтыя часы. То бок такі зварот быў да гістарычнай тэматыкі такой атрымліваецца. Вось, а сама па сабе крыніца натхнення для цэлага стагоддзя беларускіх гісторыкаў і мастакоў і паэтаў і музыкантаў. Гэта быў уласна вось гэты знакаміты класічны невялікі зборнічак паэзіі Максіма Багдановіча пад назвай «Вянок», адзіны прыжыццёвы ягоны зборнік, які ён з такім сумам апісваў, памятаеце, з друкарні пана Марціна Кухты. Зборнік выйшаў у 1913 годзе ў Вільні. І якраз такі, дзякуючы гэтаму зборніку, вось тэма слуцкіх ткачых і слуцкіх паясоў, яна якраз такі, ну, трапіла ў такі, так бы мовіць, мейнстрым беларускага руху нацыянальнага, які тады якраз такі актыўна развіваўся. Але трэба сказаць, што чытач пазнаёміўся з гэтым творам крыху раней на адзін год. Вось пра гэты зборнік, надрукаваны кірыліцай, мы шмат чаго ведаем. Год на год раней, у 12-м годзе, лацінкай, у такім зборніку пад назвай друкаваная, гэты ж верш выйшаў, ну, вот, у такім выглядзе. У цыкле «Старая Беларусь», дзе вось ёсць верш «Летапісец», «Перапісчык», «Слуцкія ткачыхі» і «Кніга». Ну, і ўвогуле, трэба сказаць, што вельмі часта так адбываецца, што удалы таленавіты твор мастацкі, ён якраз такі больш робіць для стварэння некага пэўнага вобразу ў масавай свядомасці, чым цэлы шэраг выдатных навуковых манаграфій. Напрыклад, у 60-70-е гады ў беларускай гістарыяграфіі, калі было такое пэўнае зацішша, калі, ну, можна пералічыць па пальцах тых, каго можна назваць прадстаўнікамі беларускай нацыянальнай гістарыяграфіі, то, напрыклад, творы Караткевіча, яны рабілі, мне падаецца, можа быць, нават больш для вось некай такой, для стварэння вобразу беларускай культуры і беларускай мінуўшчыны. Тое самае адбылося з якраз такі з гэтым невялікім цыклам вершаў «Старая Беларусь», вось дзе вобраз і перапісчыка, і летапісца, і слуцкіх ткачых, ён такім аказаўся яркім, такім выразным, што, ну, проста ўвайшоў якраз такі ў масавую беларускую культуру. Можа быць, толькі б не зрабілі нават нашы навукоўцы міжваеннага перыяду, у тым ліку па папулярызацыі слуцкіх паясоў, колькі зрабіў Максім Багдановіч, дзякуючы свайму безумоўнаму таленту. Дарэчы, спробы пакласці на музыку гэты твор, яны першыя рабіліся яшчэ ў 1930-е гады. Мы вот добра ведаем Владзіміра Мулявіна з яго варыянтам гэтай песні. Ну, дарэчы, дакладна дата песні я так і не змог знайсці. Запісы самыя раннія, якія маюцца, датуюцца 92-м годам. Напэўна, можа быць, у гэтым годзе не была напісана, можа быць, у 91-м годзе. Вось, а
У 30-е годы был такі знакаміты кампазітар беларускі Алексей Туранкоў, які на шэраг вядомых твораў напісаў якраз такі музыку. І опер ён пісаў у тым ліку. І вось якраз такі яму належыць гэтая першая ўласна мелодыя, першая песня на словы Максіма Богдановіча. Ну, знову ж, записи 30-х годов не заховалися до нашого часу, ну, принаймні, мені їх знайти не вдалося. Однак, от є на сайті архіву Білорусі, тим, хто ще не чув, раю послухати цікавий запис цієї пісні на музику Олексія Туранкова, яка була записана білоруським емігрантським співаком Міхалом Забайда-Суміцьким у Празі у 1968 році. Треба сказати, що тут на аматора твор гэты, конечно, там такі оперні мотиви відчуваються, там все вельми пафосно, вельми серйозно, суворо. Ну, як мені подається, не мелодично це. Не порівняти це з твором Мулявіна, на музику Мулявіна. Але тим не менш, цікаво послухати так само і його. Слуцькі пояси, у принципі, вони якраз таки належать до одних з немногих тих брендів, які усе гэта перипетии стагоддзя бурлівага 20-го удала перажылі. Якраз таки у 20-е годы у міжвайнай Беларусі навукоўцамі Беларускага дзяржаўнага універсітэта і Інбелкульта, гэта папярэднік Акадэміі навук Беларусі, актыўна шукаўся такі беларускі стыль ва ўсім, ну так бы мовіць, і ў мастацтве, і ў архітэктуры, і ў літаратуры. І хоць, ну, яны, напэўна, так гэта не вызначалі навукоўцы таго часу, яны шукалі якраз такі пошук уласных культурных брэндаў. Да іх ліку у гады 20-е можна аднесці таго ж самага постаць Францішка Скарыны і вось слуцкія паясы нашыя, але гэта і таксама вобраз такі романтычны Кастуся Каліновскага, менавіта як Кастуся, а не Константіна, з лёгкай рукі Усевалода Ігнатоўскага замацавалася ў беларускай гістарыграфіі такая форма імені. Гэта і пошук некіх рысаў нацыянальных у архітэктуры, у тым ліку ў храмавай архітэктуры, распрацоўка вось такого культурнага брэнда гэтай старабеларускай мовы. Аднак там быў цэлы шэраг гэтых культурных брэндаў, аднак амаль усе з іх не перажылі гэты змагання з нацдэмаўшчынай так званай 30-х гадоў, калі нават постаць Каліновскага была выкінута з навучальнага працэсу, з падручнікаў, і толькі там да яго зноў звярнуліся толькі гадах, напэўна, ў 60-х да Каліновскага. А вось якраз такі Скарына і слуцкія паясы, яны перажылі ўсе гэтыя нягоды. І як мне падаецца, якраз такі таму, што адбылася такая пэўная трансфармацыя ва ўспрыняцці масы гэтых культурных брэндаў. Бо слуцкія паясы якраз такі падаваліся як абсалютна безаблічная такая рэч, як гэта плён творчасці калектыўнага народнага генію, гэтых вось безыменных прыгонных слуцкіх ткачых, якія выткалі гэтыя шыкоўныя прадметы, творы мастацтва. Ну, а Скарына, як не дзіўна, падаваўся нават часам як такі, ведаць, як беларускі атэіст, так бы мовіць, вальнадумец, атэіст, і нават, каб даказаць ягоны атэізм, праводзілі цытаты з ягоных твораў, то бок, власна, з прадмоваў да Біблії. То бок, нічого сабе, быў такі атэіст, які выдаваў Біблію. Ну, аднак, якраз такі, дзякуючы гэтаму, удалося пісаць у савецкі гэты вось канон 30-х гадоў гэту з'яву і Скарыну, і слуцкія паясы. І дзякуючы гэтаму, якраз такі, ну, вось, гэтаму становчаму для тых рэчаў збегу абставін, вывучэнне слуцкіх паясоў не кідалі ні ў 30-е гады, ні ў 40-е, ні ў 50-е, ні ў 60-е. Яны з рознымі зменамі дажылі да нашага часу, гэта пераемнасць выразна назіралася. Ужо ў 27-м годзе мы бачым, была маштабная выстава ў Беларускім дзяржаўным музеі, гэта сённяшні Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь, дзе была шыкоўная калекцыя слуцкіх паясоў. Чаму, зноў жа, вот, так ухапіліся за гэты брэнд слуцкі пояс? Бо калі так падумаць пра астатнія, так, гэтыя культурныя брэнды, які я іх называю, яны ўсе, ну, не маюць некай пэўнай такой лакальнай прывязкі. Бо, ну, цяжка сказаць, што старабеларуская мова, гэта, ну, да чаго яна прывязаная, альбо там Кастусь Каліновскі. Ну, можа быць, Скарына з Полацкам яшчэ неяк звязаны, так, але ну, хіба што не наўпрост. Там і Прага, в прынцыпе, там і Вільня, куды ж без іх. Аднак вось, ну, слуцкі пояс, то проста вось, адразу ясна, што Слуцк. А чаму так за яго ўхапіліся? Няўжо не было нейкіх
таких, как бы мовить, умовно вядомых локальных брендов, с Берасця, там, ці з Гародні, ці з Магілёва, ці з Вітебска, ці з того ж самого Полоцка. А чому так адбылося? Лёгка зразумець, калі паглядзім на тагачасную карту БССР, што яна з сабой уяўляла ў гэты перыяд. Ну, вось гэта, власна, от тое, што мы бачым, гэты аранжавы контур у цэнтры, так? Гэта, власна, і ёсць БССР у межах 1921 года, пасля Рыжскага міра. Мы добра памятаем, што Заходняя Беларусь 1939 года была ў складзе Польскай Рэспублікі, аднак часта забываем, што Усходняя Беларусь, у тым ліку Полацк, Магілёў, Гомель, часткі былі выходзілі ў склад Расійскай Федэратыўнай Рэспублікі 24 года, як Полацк і Магілёў, а Гомель дык нават да 26 года. То бок асабліва не было з чаго выбіраць навукоўцам, якія шукалі гэты беларускі стыль ва ўсіх праявах мастацтва і культуры. Таму і за Слуцкія, безумоўна, ухапіліся. Ну, такое, у прынцыпе, абязлічванне, так, якіх важных рэчаў, гэта ўвогуле вельмі такая з'ява распаўсюджаная. Ну, вот, калі прыгадаць недаўнія часы, таксама, што нават, ну, вот, любая персаніфікацыя, як бы лепш ад яе сыходзіць, так, будзе некім чынам спакайней, будзе менш прэтэнзій выстаўляцца, бо там за кожнай постаць цягнецца некі яшчэ флёр, ці там некі шлейф падзеяў, некіх і палітычных, і вайсковых, і канфесійных, і астатніх. Вось. А нават часта ад гэтага пакутуюць нават, ну, персоны, так бы мовіць, з такого цалкам савецкага пантэону, так, вядомых дзеячоў гісторыі, як, напрыклад, з Машэравым адбылося, ці з Карынам у падку праспектаў, ну, якія не так давно перамінавалі ўсё такія трохі безаблічныя, так, праспекты. Бо, ў прынцыпе, ну, хто, умоўна кажучы, хто скажа, што, скажам, кепска, пераможца – гэта кепска, ці кепска – гэта незалежнасць, так? Ну, гэта рэчы даволі ну, значна іх прасцей некім чынам з імі весці працу. Той самы, вот, дарэчы, таксама цікавы момант, што на вот беларускіх грашах таксама доўгі час не адважваліся змяшчаць, маляваць чагосьці канкрэтнага. У 90-е гады, думаю, усе добра памятаюць гэтыя гісторыі з жывёламі, калі вы думалі, каго на грошы змяшчаць беларускія, то як бы вырашылі паставіць жывёлаў, бо ніхто, ну, як бы, хто супраць тых жывёлак, якія жывуць у нашых лясах, яны такія хорошыя, і все нашы, як бы, там няма ніякай палітыкі, няма ніякага гэтага шлейфу. А зараз змяшчаюць будынкі, гэта ўжо, ну, новы этап, так бы мовіць, але зноў жа ён такі трохі крыху безаблічны, ну, бо зноў жа хто там будзе выступаць супраць Каменецкай вежы, напрыклад, там, ці Спаса Ефрасіньеўскай царквы, ці супраць палацу Несвіжскага Радзівілава, ці ось супраць помніка 21-го стагоддзя знакамітаму будынку бібліятэкі. Ось, таму, гэта, в прынцыпе, гэтая з'ява, яны характэрныя не толькі для некіх там гадоў 30-х ці 20-х, яны, в прынцыпе, часта спадарожнічаюць у нашай гісторыі. Ну, зноў жа, можа падацца, што, ну, добра, як бы з Савецкай Беларусі ўсё зразумела, там адышлі ад всякай прывязкі да некай магнацкай культуры, да некай персаніфікацыі, што, ну, можа быць, ўсё ж такі ў Заходняй Беларусі было неяк па-іншаму. Аднак, от, глядзім нармальна ў газеце «Аб'яднання беларускіх жанчын «Жаночая справа», якая выдавалася ў Вільні ў 31-м годзе, мы бачым якраз такі, ось, што ўжо гэты вобраз, распрацаваны Богдановічам, ён працуе выдатна таксама, што гэта плён працы ткачых, менавіта жанчын, што гэта такая вот жаноцкая справа, гэта ткацтва. Вось, як бачым, у гэтай газеце гучаць такія словы. Гэтыя нашы беларускія залатыя слуцкія паясы, зробленыя рукамі нашых прабабак беларусак, слывуць на ўвесь свет. Ну, і там і верш, безумоўна, прыводзіцца той самы. І нешта падобнае на арнамент са слуцкага поясу, хоць гэта не вельмі такі творча перасэнсаваны узор, ён не мае адносін наўпрост ні да якага слуцкага пояса. Тое самае, напрыклад, было ўжо ў 40-е гады, калі нават падпольная прэса і падпольныя выдавецтвы
і партызанскія ў тым ліку, яны ўжо гэты слуцкі пояс перасэнсоўваюць, у прынцыпе, як сімвал радзімы, нават ўжо без адсылкі да некага канкрэтнага арнаменту, да некай канкрэтнай з'явы. Выйшаў вельмі цікавы зборнік ў 43-м годзе ў падпольнай друкарні слуцкай газеты «Народны мсцівец». Гэта зборнік вершаў паэта Анатолія Астрэйкі пад назвай «Слуцкі пояс». На жаль, я сам гэты зборнік жыўцом не трымаў у руках, я толькі бачыў вершы, якія ёсць яго ў інтэрнэце. Там верша пад назвай «Слуцкі пояс», ну, прынамсі, я не знайшоў, здаецца, там няма такога верша. Але увогуле, ну, сімвал, як, ну, так бы мовіць, роднага краю, так, случыны, якраз такі паэт выразіў ось у гэтым уже вядомым словасполучэнні «Слуцкі пояс». Прычым тут нават бачым, што няма некай адсылкі да некай арнаменткі слуцкага сапраўднага пояса. А вот якраз такі да такога зборнага народнага пояса ён робіць адсылку. Гэтая кніга, трэба сказаць, выйшла і выходзіла і ў хрушчоўскія часы у такім варыянце з такой вокладкай. Это, калі не памыляюся, 63 ці 64 год. Слуцкі пояс, тут уже цалкам просто, он, бачыце, беларускія партызаны просто, ну, вот, як бы, змагаюцца з захопнікамі, а слуцкі пояс, так, ну, уже, як просто сімвал роднага краю. Як добра зразумелы усім беларусам вобраз. Думаю, што многія пра гэтую пра прысутнасць у масавай культуры слуцкіх паясоў ведаюць вось з такога цікавага помніка, як элемент аздаблення ліхтарных слупоў на галоўным Мінскім праспекце. Дарэчы, не толькі Мінскім праспекце, як кажуць знаўцы, ёсць, ну, прынамсі, былі пасляваенны час аналагічныя слупы былі зроблены яшчэ для Гомеля і для Віцебска, калі не памыляюся. Ну, мы фактычна кожны дзень жыхары Менска з гэтымі слупамі сутыкаемся. Дарэчы, зараз стаяць у большасці не аўтэнтычныя слупы канца 40-х, пачатку 50-х гадоў, а зараз не заменены на такія пластмасавыя наватворы. Вось, аднак вакол гэтага ўзору таксама ходзяць такія пэўныя гарадскія легенды, гарадскія міфы, які я хацеў бы трошкі таксама сёння разледзець. Ну, безумоўна, гэты ўзор падаецца як быццам бы запазычаны з слуцкіх паясоў, і якраз такі гэта звязваецца з асобай такога цікавага чалавека, дзеяча культуры, мастацтва, як Мікалая Міхалапа. Міхалап гэта быў першы дырэктар дзяржаўнай карціннай галерэі, якая стваралася ў Мінску ў канцы 30-х гадоў. Гэта тая ўстанова, якая сёння вядома пад назвай Нацыянальны мастацкі музей Рэспублікі Беларусь. Акурат Міхалап у 39-м годзе, калі адбылося далучэнне заходняй Беларусі, ён паспрыяў таму, што з калекцыі Нясвіжскай багатая калекцыя слуцкіх паясоў якраз такі трапіла ў зборы гэтай новай установы музейнай. І ўласна якраз такі ён быў адным з тых, хто, ну, актыўна вывучаў таксама гэты помнік слуцкі паясы. Ён таксама ўдзельнічаў у выставе, якая была беларускае мастацтва ў Маскве ў 40-м годзе. Вось, ну, і быў адным з таксама актыўных папулярызатараў, у прынцыпе, слуцкіх паясоў, зноў жа, у масавай свядомасці. Аднак існуе як бы такое паданне, што, ну, это як бы факт, што ў гады вайны практычна ўсе гэтыя слуцкія паясы, багатая калекцыя была страчаная, прычым не паспелі іх эвакуяваць, ну, і вот невядома, дзе яна падзелася. Значыць, вядома, што таксама у тым ліку з-за гэтага Міхалап, ён страціў пасаду ў 44-м годзе, стаў проста загадчыкам сектара дэкаратыўнага мастацтва ў Міністэрстве прамысловасці. Вось, а новая дырэктарка музея Аладава была, ну, яны былі такіх трохі ў канфліктных адносінах. Вось, я ведаю, што Міхалап, здаецца, ніколі пасля музея не наведваў. І, як бы, падаецца такая лірычная гісторія, што, ну, маўляў, ён хацеў, як бы, кампенсаваць вось гэтую страту слуцкіх паясоў тым, што ён увасобіў іх у такім прадмеце дэкаратыўнага мастацтва, так як ліхтарныя слупы на галоўным праспекце Беларусі. Аднак гэта і як бы адначасова і трохі праўда, трохі неправда. Усё гаворыць пра тое, што, ну, вядома, што Міхалап ён вучыўся, напрыклад, у мастацкай вучэльні ў Пецярбурзе яшчэ да рэвалюцыі. А гэта былі часы, калі ўласна тады квітнеў знакаміты гэты стыль мадэрну мастацтва, так?
ну, альбо як ён пад рознымі назвамі ў розных краінах вядомы, Арнуво, ці гэта нямецкі Югенштыльд, рыжскі, напрыклад, так, ці гэта сецэсія аўстрыйская. Вось там якраз такі была такая схільнасць да такога. Таму моцна любілі гэтыя розныя раслінныя арнаменты, і вядома, што ўласна Міхалап ён шукаў гэтыя арнаменты, рабіў выкапіроўку і па старадруках розных беларускіх ён таксама шукаў гэтыя арнаменты. У тым ліку, ну, паколькі яго была такая калекцыя слуцкіх паясоў, безумоўна, ён і слуцкімі паясамі натхняўся. І калі я проста пра гэта распавядаў таксама знаёмым, так аказалася, што сярод маіх калег сябровак аказаліся праўнучкі гэтага знакамітага чалавека, і кватэра ўласна яго захавалася, яго зборы таксама рукапісы захаваліся. Удалося патрапіць на кватэру Мікалая Міхалапа і ўбачыць некаторыя вырабы ягоныя, пасляваенныя, там, дзе нават ён якраз такі гэтую арнаментыку ён паўсюль намагаўся выкарыстоўваць. Там ёсць творы ягоных яшчэ студэнцкіх гадоў, і 20-х, і 30-х, і вось, напрыклад, гэтая ў нас вазачка, гэта 1956 год на Донцы, там знайшлі якраз такі сяброўка гэту дату. Вось, то бок, ясна, што наш гэты Мікалай Міхалап, ён натхняўся, у прынцыпе, шырокім спектрам гэтых арнаментаў створаў беларускага мастацтва, але ў тым ліку, канешне, і са слуцкага пояса. Ну от, мой калега Станіслав Чаус з мастацкага музея, ён у свой час зрабіў такі трохі хуліганскі калаш, кажа, што наўпрост гэта взята са слуцкіх паясоў, хаця там няма прамых аналогій. А ён кажа, гаворыць, ну, а от ён зрабіў такі файны калаш, якім я хачу падзяліцца. Называецца, мы так яго назвалі, ну, Скарына сядзіць побач з ліхтарным слупом на праспекце Незалежнасці ў Мінску. То бок такія падобныя матывы, арнаменты, мы можам бачыць, ну, у старадруках таксама, многіх старадруках з тэрыторыі Беларусі і сумежных краін. Ну, мы ведаем, што зноў жа, што якраз такі Міхалап і не ў тым ліку натхняўся. Вось калі мы паглядзім таксама, напрыклад, на знакаміты апостал Івана Фёдарова, першая друкаваная кніжка ў маскоўскай дзяржаве, то мы таксама там можам ось такі прыдумаць подпіс жартаўлівы, што ось евангеліст Лука сярод ліхтарных слупоў на праспекце Незалежнасці. Можам паглядзець, што тут такія два, ну, пазнавальныя такія кветкавыя арнаменты тут таксама прысутнічаюць. Прычым нават трохі самі гэтыя тумбы нагадваюць гэтыя мінскія ліхтарныя слупы. Ну, але гэта, канешне, ўсё жарты. Сёння таксама у нас у такой масавай вытворчасці прысутнічаюць гэтыя слуцкія паясы, зараз, дзякую Богу, вырабы кандытарскай фабрыкі Камунарка, хоць, канешне, элемент гэтага шляхецкай культуры, кунтушовага поясу, як трохі дзіўна глядзіцца так у спалучэнні з брэндам Камунарка. Ну, аднак трэба памятаць, што Камунарка была заснавана яшчэ да рэвалюцыі, і, дарэчы, там мела да рэвалюцыі даволі такую сімпатычную французскую назву Жорж. Гэта была фабрыка кандытарская Жорж. А Камунарка гэта ўжо пазнейшая прыдумка 20-х гадоў. Ну, можа быць, Жорж лепш бы глядзеўся з слуцкімі паясамі. Невядома. Дзякуючы Нацыянальнаму банку Рэспублікі Беларусь у 13-м годзе быў выпушчаны шыкоўны такі памятны набор памятных манет, уласна прысвечаны слуцкім паясам. І вось тут мы якраз такі ўжо бачым вяртанне пэўнае да персаніфікацыі, так бы мовіць, гэтага брэнда. Тут ўжо, ну, прычым, што вядома было, хто уласна запрасіў, так, майстроў у Слуцк, гэта былі Радзівілы, то мы тут ўжо бачым не толькі, напрыклад, шляхецкі касцюм, так, як мы бачым ўжо канкрэтна манету Радзівілам прысвечаную. Ткацтва, безумоўна, Слуцк тут маецца. І характэрная рэч ўжо з'яўляюцца меткі таксама. Меткі на слуцкіх паясах. Меткі гэта, там ідзе гаворка пра майстроў маджарскіх, якія ўласна і стварылі гэты культурны феномен. То бок ўжо адбываецца паступовае такое вяртанне асобаў у нашу гэтую гісторыю вытворчасці. І Радзівілы, і маджарскія ўжо паступова тут прысутнічаюць. Думаю, што многія, безумоўна, чулі за апошнія гады, гэта не адзін раз гучала і ў сродках масавай інфармацыі пра тое, што гэтыя майстры маджарскія, яны былі армянскага паходжання. Ну, от трошкі я таксама хацеў бы таксама распавесці пра все гэтыя рэчы таксама. Адкуль гісторыя бралася на пісанне гэтай фабрыкі, адкуль все гэтыя сюжэты асноўныя браліся. Багдановіч ствараў свой верш не на роўным месцы. Трэба сказаць, што ў канцы 19-го стагоддзя
у Кракове выглядзе асобнай брашуркі выйшла кніжка праца беларускага аўтара знакамітага Александра Ельскага, прысвечаная ўласна развіўскай фабрыцы паясоў у Слуцку. Сам па сабе Ельскі быў вельмі цікавым чалавекам, вельмі цікавым гісторыкам, даследчыкам. Ён быў шматгадовым супрацоўнікам і адным з аўтараў знакамітага энцыклапедычнага выдання «Слоўнік географічны кролевства польскего і інных краев славянскіх». Это такое масштабнае выданне, дзе былі прысвечаны артыкулы такія аглядныя па гісторыі цэлых, ну, цэлых шэрагу населеных пунктаў, просто практычна па кожнай вёсцы, па кожным мястэчку. Дык вось тыя тамы прысвечаныя, напрыклад, паселішчам на тэрыторыі гістарычнай меншчыны, Слуцчыны, яны вылучаліся якраз такі такой паўнатой, дзякуючы таму, што іх пісаў, іх апрацоўваў якраз такі Александр Ельскі. То бок гэта быў такі у нашым разуменні сённяшнім і краязнавец, і гісторык, даследчык, так, і крыніцазнавец. Вось. Ну і ўласна дзякуючы яго на гэтай, здавалася б, невялікай кніжцы, дзе ён апісваў упершыню, напэўна, для шырокай такой грамадскасці, напісаў пра маджарскіх, прывёў факсіміле іх подпісаў, як яны пісалі ў тыя часы, трохі распавёў пра саміх гэтых майстроў, пра сюжэты з імі звязаныя. Ну і пра вытворчасць гэтых паясоў у Слуцку. Якраз такі вось усім гэтым і натхняўся малады паэт Максім Богданович. Дарэчы, жывучы, ну, ўсё ж такі не ў Беларусі, а ў Яраслаўлі, даволі далёка. Это быў такі в гэтым плане кніжны хлопчык, так, у сэнсе, што ён да яго гэтыя рэчы прыходзілі, ну, праз кнігі, праз газеты, гэта ёсць беларускі рух пераважны. Але падавалася, што гэтыя сюжэты асноўныя, якія прадстаўляе Ельскі і пра Радзівілаў, і пра Слуцк, і пра гэта армянскае паходжанне маджарскіх, яны, у прынцыпе, пасля ў кожнай новай працы трохі творча перасэнсоўваліся, але, як правіла, перапісваліся. І здавалася б, уже з таго часу нам, ну, вядома шмат чаго пра гэты феномен слуцкіх паясоў. Аднак, здаецца, мы і ўсё ведаем, і адначасова і не ўсё. Добра, з Радзівіламі мы як бы разабраліся. Аднак гісторыкі зараз блытаюцца плюс-мінус 10-15 гадоў, калі запрасілі майстроў у Слуцк, так? У якіх гадах? Это былі 40-е гады, ці 30-е, ці 50-е, там, ці некія іншыя. Зноў жа пытанне, куды канкрэтна ён іх запрасіў, які, дзе гэты быў будынак, уласна кажучы, дзе ён знаходзіўся. Шукаюць там некія раннія пра гэта згадкі. Пасля невядома, калі памёр, напрыклад, гэты Ян Маджарскі, гэты вось самы першы, самы галоўны майстар. Здавалася б, усе метрыкі ёсць па ўсіх тых касцёлах, аднак чамусьці там запісу няма. Невядома, калі дакладна, напрыклад, яны купілі гэтыя свае маёнткі першыя на беларускіх землях. Ну, вот гэтыя рэчы, зноў жа, чаму яны не прапрацаваны часта да сёння? Таму што ў апошнім часам якраз такі феномен слуцкіх паясоў вывучаюць першую чаргу мастацтвазнаўцы. А там, ну, ўжо не падаецца методыка мастацтвазнаўчая была, ну, уся, напэўна, апрабіравана. Аднак вот гэты патэнцыял крыніцазнаўцаў, гісторыкаў, ён не быў напоўніцу выкарыстаны. І таму якраз такі нам з калегамі многія сюжэты з тымі маджарскімі удалося выясніць, некаторыя факты ўстанавіць, і вось якраз такі я хацеў бы асноўныя тыя факты сёння прагаварыць, што нам удалося знайсці ў выніку пошукаў. Ну, па-першае, дарэчы, самы гэты вобраз і арнамент слуцкіх паясоў. Вот мы кажам, што Ельскі выдаў кнігу ў канцы 90-х гадоў, значыць, Багданович напісаў у якім там 12-м годзе, апублікаваў слуцкія ткачыхі ў 13-м, гэта выйшла вялікім накладам. Аднак, ўсё паказвае на тое, што ў пачатку стагоддзя вось гэта тэматыка слуцкіх паясоў яна вельмі актыўна мусіравалася ў беларускім нацыянальным руху. Прыкладам яскравым будзе вось гэты цікавы твор. Гэта узор кнігі малавядомай, малавядомага выдавецтва, палачанін віленскага выдавецтва. Гэта кніга перакладная Тараса Шаўчэнкі пад назвай «Кацярына». Вось тут мы бачым на вокладцы, ну, тут канкрэтна, з канкрэтнага слуцкага пояса узор. Але гэта падкрэсліваю яшчэ 11-ты год. Ну, а калі б дапусціць, што кніга, магчыма, рыхтавалася ў друк там яшчэ на год раней, значыць, пра тое, што ўжо да Багдановіча гэтая тэма слуцкіх паясоў, яна, ну, вот гучала гэтая тэма была на слуху ў беларускім нацыянальным руху. А ўвогуле трэба сказаць, што ў літаратуры і ў масавай свядомасці
упершню такую оду слуцкому поясу написал власна Адам Мицкевич у своим таким фундаментальным творы «Панта Девуш», які был першиню опублікований у Парижі на еміграції у 1834 годі. І там от він, там, де описує тоя, як пан суддя, значить, уже трохи стомлений своєю працею такою господарчою по майонтку, він приходить, значить, вечором до хати і кліче возного, каб він допомог йому от гэты шляхетський строй, так, старий, себе знять. Ну, а нагадаю, что в этой поэме описываются подеи 1812 года, ну и трошки, может быть, ранее там на год, так, как здесь самый початок 19-го стагодия. И вот, ну, может быть, не все читают по-польски, тому давайте я подам вам переклад Петра Бителя, этого фрагмента. Вот поглядим, что тут пишется конкретно, ну, до речи, в этом творе вельми шмат згадок слуцкого пояса, але вот тут, напомню, самый такие яскравы. Перш возный пояс зняв з яго шырокі літы, работы слуцкай кручаны і віты. Залататканы з кутасамі шляк багаты, а сподам чорна-серабрысты шоўк украты. Той пояс носяць толькі важныя асобы, на светлы бок днём свят, на чорны ў дні жалобы. Тут толькі возны умеў яго завязваць з власці. Ну, тут сэнс у тым, што ўже, напэўна, у тыя часы толькі такія старасвецкія, так, шляхцічы, такі старажылы умелі і насіць, і правільна гэты пояс павязваць, бо павязванне пояса, это, напэўна, як сёння, не ведаю, там павязванне гальштука, выходзіла такі пэўны набор уменняў, так, сапраўднага шляхціча. Ну, дарэчы, у арыгінале там трошкі выразней гэты выраз слуцкі пояс гучыць. А тут у нас проста слуцкай работы для рытмы зрабілі. Але, ну, уласна кажучы, Міцкевіч якраз такі ўпершыню вось у гэты літаратурны канон у гэтую масавую свядомасць закінуў гэты вобраз слуцкага пояса, як зноў жа, як такі вобраз патрыятычны старасвецкага шляхціча, як бы такі старыя добрыя часы, вось, маўляў, як раней было добра за часамі караля Станіслава і яшчэ раней, значыць, ну, такі быў сімвал старасветчыны. Але Міцкевіч, ну, калі ён пісаў гэта ў 30-е гады, калі, дарэчы, яшчэ персіярня ў Слуцку дзейнічала, але там уже дыхала на ладан, ён тут ні словам не піша пра аўтараў таксама гэтага слуцкага пояса, хто гэта ўсё рабіў. Ну, і, уласна, з падачы Міцкевіча, ў прынцыпе, у якраз такі польскай гістарыяграфіі, у польскім мастацтве і культуры, уласна, вось гэты вобраз гэтай старасветчыны, гэтага 18-го стагоддзя, гэтых саскіх часоў, ці там часоў падзелу Рэчы Паспалітай, гэты вобраз, як значит, чалавек, які патрыёт, такі выразнік гэтых ідэяў, так, старой добрай Рэчы Паспалітай, ён якраз такі гэты пояс насіў. І, ў прынцыпе, пад уздзеяннем Міцкевіча на слуцкія паясы атрымалі такой польскі кантушовы пояс. То бок слуцкі это быў як польскі пояс разглядаўся. Праз недзе 40 гадоў, дзякуючы такому выданню варшаўскаму, як тыгоднік ілюстраваны, такое было папулярнае вельмі выданне. От там упершыню выразна прагучалі для масавай свядомасці прозвішчы тых, хто рабіў гэты паясы, майстроў маджарскіх. Ну, я не знайшоў канкрэтна таго нумара для ілюстрацыі, я проста прывёў яшчэ адзін такі характэрны нумар, дзе мы тут бачым і малюнкі, значыць, Напалеона Орды, і выяву касцёла ў Камаях, ну, власна, помнікі старасветчыны. Ну, і ў ліку такіх вось артыкулаў тут упершыню напісалі пра слуцкія паясы і пра цудоўных майстроў маджарскіх армянаў, якія іх стварылі, власна кажучы. Вось я ўжо гаварыў пра тое, што сам па сабе слуцкі пояс – гэта адзін з эпізодаў у гісторыі развіцця кантушовага касцюму, так званага. Увогуле сам па сабе гэты такі строй шляхецкі, ён бярэ свае вытокі яшчэ і ў 17-м стагоддзі, у Рэчы Паспалітай, паходжанне самога слова контуш, гэта вось доўгая вопратка, гэта шляхецкая, такая практычна ў падлогу, якую трэба было падпіразаць поясам. І на ўваходзіць у моду якраз такі ў 17-м стагоддзі, а гэта была пастаянная пагроза з поўдня, ад Асманскай імперыі. Мы памятаем, колькі было такіх крывапралітных бітваў Рэчы Паспаліты з Асманскай імперыі. Гэта і першая бітва пад Хацінам у 1621 годзе,
калі думалі таксама, што ўжо хутка ну, практычна там вся рэч паспаліты зараз, прынамсі поўдзень там яе загіне ў полымі гэтым асманскім. Туркі пагражалі там наўпрост, былі вельмі блізка і ад Вены, і ад Рыма, і ад Венецыі, ад цэнтраў хрысціянскай цывілізацыі еўрапейскай. Вось, то бок, усё 17 стагоддзе прайшло якраз такі пад такім пад незаўважным, ці нават заўважным пад прысутнасцю Турцыі. Ну і власна, як часта бывае, што культура такога закадычнага ворага, так, яна паступова пранікае і ў штодзённую гэту шляхецкую культуру. Ну і вось якраз такі фарміруецца гэта культура сарматызма ў тым ліку, так? Ну а мы бачым проста па партрэтах таго часу, як паступова гэты ўсходні такі характэрны стыль, ён паступова ўваходзіць, ну, у моду звычайнага шараговага шляхціча Рэчы Паспалітай. І вось уласна гэтыя слуцкія паясы ўжо ў 18 стагоддзі, ў сярэдзіне 18 стагоддзя. Гэта былі такой, ну, вішанкай якраз на торце. То бок ужо тыя паясы, якія былі безумоўна і да гэтага кантушовыя, яны знайшлі такое сваё яскравае ўвасабленне якраз такі ў гэтым слуцкім варыянце. І вось самае цікавае, што такімі пастаўшчыкамі гэтай гэтых усходніх фішак такіх на рынках Рэчы Паспалітай з Турцыі былі армяне, былі прадстаўнікі армянскага насельніцтва, якіх было вельмі шмат і на тэрыторыі самой Асманскай імперыі, на тэрыторыі васальных княстваў. Ну, зрэшты, і ў Рэчы Паспалітай, яшчэ там з таго дзе 14-га, на поўдні былі вялікія гэтыя армянскія абшчыны, то бок гэтую нішу якраз такі вельмі добра занялі армянскія купцы. І, власна, першы якраз такі на нашых землях прадстаўнікі армянскага народу, гэта былі купцы і рамеснікі. То, напрыклад, бачыце, у нас ёсць такі рыцар у тыгровай ці леапардавай шкуры. Вядома, напрыклад, што таксама, дзякуючы калегу Мікалаю Волкаву, удалося знайсці дакумент, напрыклад, як у Капылі ў сярэдзіне 17-го стагоддзя на кірмашы прадавалі армяне, зноў жа, ну, апрача нейкіх вырабаў, як там, як шэрбет, так, як напой, прадавалі, зброю там нейкую прадавалі таксама, шкуры тыграў, леапардаў, быў такі попыт на некую экзотыку ўсходнюю. І, дарэчы, таксама вядома, што і маджарскія ўжо ў 18-м стагоддзі на патрэбы княскага двара, радзівілаўскага, напрыклад, шылі некія касцюмы ў такім ўсходнім стылі. Ну, прынамсі, там фігуравалі таксама некія з леапардавай гэтай тэматыкай касцюмы, і касцюм амазонкі таксама фігураваў. Ну, гэта не ў нашым разуменні сённяшнім, такая амазонка, амаль там аголеная жанчына, там ўсё ж такі былі некія іншыя элементы. Але тым не менш, вось гэтая ўсходнасць, яна прысутнічала прадстаўленая ў такім армянскім выглядзе яшчэ ў 17-м стагоддзі на нашых землях. Таму не дзіўна, што якраз такі нішу гэтых кантушовых паясоў ўжо з канца 17-го стагоддзя вельмі актыўна якраз такі займаюць армяне. І рамеснікі, і купцы. Ну, самі па сабе, гэтыя кантушовыя паясы мы можам бачыць да сярэдзіны 18-го стагоддзя, яны ўжо трошкі ўжо па-іншаму выглядаюць, чым тыя першыя 17-го стагоддзя. Ўжо трохі яны больш такія ў нас ускладнённыя. Мы можам бачыць узоры 1730-х гадоў, 50-х гадоў. Гэта яшчэ не слуцкія. Слуцкія з'явяцца крыху пазней. Але, ну, вот некія іх правобразы. Власна, тэхналогія была ўжо зразумелая. А вось на гэтым партрэце шляхціча Тадэуша Багдановіча, сам партрэт ён маляваўся ў 1780-90-е гады, а ён захаваўся ў копіі канца 19-го стагоддзя. Але тым не менш, ну, мы можам меркаваць, што копія вельмі дакладная была. І тут ужо канкрэтна слуцкі пояс мы бачым на гэтай выяве. Тут характэрныя ўзоры, характэрная стылістыка, гэта адназначна слуцкі пояс. Вось, як я ўжо гаварыў пра ролю армянаў, так, у гэтым эканамічным жыцці Рэчы Паспалітай, ёсць вельмі такая шыкоўная ілюстрацыя сярэдзіны 17-го стагоддзя, якая паказвае пра такі, ну, скажам, такая сатырычная, гаротны стан эканомікі і фінансаў Рэчы Паспалітай. Власна, гэта плач людзей розных саслоўяў над памерным крэдытам. І тут мы бачым, як прадстаўлены розныя, так бы мовіць, людзі розных прафесій тагачасных, якія былі
в этих экономичных речах задейничали. Ну, это час, когда только-только держава начала оправляться от казахско-сирианской войны, и вот только началась, власна, война с московской державой и Швецией, то бок, ну, был полный швах по всех фронтах, так думать. И, как бачим, над телом кредита плачут у нас еврей, цирульник, мастак, резник, кравец, аптекар, шавец, ювелир, купец, армянин, музыкант, шинкарка и перекупщица. Цікавым бачим, что коли тут переважно виды деятельности людей перелічваются, то вот еврей и армянин – это фактически как профессия, правда? Вот, еврей и армянин – это нечто такое, что с финансами связано, с рынком связано, так, значит, и причем армянин, мы бачим, стоит тут в центре, и он таким ось расфарбованным оранжевый колер, неким, не кунтуш, что там его, не так правильно назвать. Ну, короче, армянин – одна из центральных фигур в этих у финансах Речи Посполитой. То, как бы не дивно, что их эти поясы так само поступово начали вырабатывать армянские майстры. Уласно, одразу была вытворчесть этих поясов кантушовых, наладженная непосредственно у Османской империи, у Темлику, у Стамбуле. Ну, мы памятаем, что это город фактично до Первой Всесветной войны был переважно христианским. Там. И греков была большая частка, так, и лизная просто была армянская община, то как раз таки по таких поясах, где, ну, снова же мы можем некие уже элементы убачить, что-то подобное слуцкие поясы себе выявляют. А это пояс был выраблен у первой половины 18-го стагодия, конкретно на армянских мануфактурах стамбульских, которые были ориентованы уже на реализацию, на продаж у Речь Посполитую. Ну, а чому такая певность, что ориентованы на продаж у Речь Посполитую, чому там не на іншій території? А тому что у них были метки характерные на польской мове, как было зрозуміло покупникам, значит, что это за предмет, з якої он майстерний, з якого он в Варштату сішов. То бок, власне кажучи, уже культура этих кантушовых поясов, она была довольно развитая. И был вельми добро развитый рынок в Речи Посполитой. З'являются непосредственно в Речи Посполитой, снова же под керамистом армян, первые мануфактуры по вытворчести этих кандушовых поясов, ось аккурат здесь в этот период, первая половина 18-го стагодия. Это снова же были одразу земли ближе туда, до межи с Османской империей. Гэта і Львоў, гэта, ну, ось гэтыя мясцовасці, гарады і мястэчкі. Каля Львова, каля Камянца-Падольскага, каля Станіславава, гэта сучасны Івана-Франківск, каля Бродаў, ну, вот дзесьці ў гэтай мясцовасці. Там былі такія першыя грунтоўныя гэтыя непасрэдна на тэрыторыі Рэчы Паспалітай мануфактуры. Вось, ну, а ў адзін з часоў якраз такі вырашылі раздзівілы адтуль пераманіць некалькі майстроў да сябе. И зараз поглядим, что из этого вышло. Армянские теперь перекупщики, майстры робили не только кантушовые поясы, а и иншие элементы, так бы мовить, шляхетского, ну, гардеробу, ці шляхетских аксессуаров, как, например, шабли. Ранее славились, там, допустим, шабли с дамасской стали, так, с характерной этим армянским, кажу, арабским надписом на лязе шабли. Однако, ну, коли немогчимо купить дорогую шаблю, так, то вот теперь, я кажу, есть китайская подробка, а тогда вот, ну, была армянская подробка. Больш танныя, якія імітавалі, так, гэтыя дарагія прадметы. Але, тым не менш, яны нават намагаліся гэтае клеймо характэрнае на арабіцы зрабіць. Хоць калегі, якія чытаюць арабіцу, сказалі, што там прыблізна гэтае клеймо. Ну, помніце, калісьці былі ў 90-е гады папулярныя красоўкі Adibas, Adidas, так, замест Adidas. Ну, вот тут нешта тое самае. Там зусім не на... Непісьменная арабіца гэтая. Аднак, тым не менш, вось гэтая канкрэтна шабля, яна кагосьці з кліентэлы Радзівілаў, мы там бачым напісана Карл Ксёндз Радзівіл, ваявода Віленскі, то бок гэта ўжо ў часы пані Каханку, гэта недзе 70-80-е гады, хутчэй за ўсё. Ну, мы жартуем з калегамі, што гэта такая, бачыце, шабля з USB-портам на рукаяцце. Вот, конечно, не USB-порт, але вот, калі не разбираться, то нечто подобное. Ну, бачите, армяне уже могли тогда и USB примацовать на шаблю. Знову же, питание, например, того, вот, калі мы визуализуем, так, як повинен этот майстер выглядать. То есть армянин маджарский, ну, добрый, он был майстром, приехал армянин, як он выглядал. Чому нема его выявы там, на тих самих монетах?
На жаль, портрету не захавалася у этих людей. Альбо, может быть, они где-нибудь есть, заховываются в запасниках под назвой «Портрет неведомого шляхтича» какого-нибудь. Такое часто бывает, когда нема никаких подписей. Однако, ну, с конкретной атрибуцией мы не маем их выявов. У Слуцку, каля этой фабрики, намагались зарабить некий такий помник умовному слуцкому узору. И там же, побач с фабрикой, есть такая символичная скульптура «Майстру ткачу», який тримает этот пояс. Ну, это некий умовный маджарский, так? И он тут нагадывает кого? Он и нагадывает Казимира Семеновича, и нагадывает Илью Копиевича. Еще, может быть, больше нагадывает мушкетера, так, советской экранизации Юнгольда Хилькевича, Арамиса некого. Ну, снова же, когда нема нормального некого портрета докладного, ну, тяжко сказать, а на поставе чего может скульптор заработать власного ткача. И просто, как он себе уявляет человека приблизно в середине 18-го стагодзя некого мастерового, вот он так его и заработал. Однако, снова же, мой коллега Кирилл Королюк, который как раз таки шукал, подбирал визуальный шерох для книги, и он вернул увагу, что, а в принципе, это есть портрет типового европеизованного армянина приблизно тех часов. Вот он заховывается у центре армянской культуры у Венеции, этот портретик. Это такой, ну, еще трохи такой ориентальной в опроце, але уже целком европеизованный армянский купец приблизно тех годов, когда маджарские заявляются у Слуцку. Мы так бачим такий палец себе кальян, ну, от он, принамсі, тут видать, що це армянин, правда? Так що ми з Кириллом вирішили, що приблизно так себе будемо уявляти і цього Яна Маджарського, який прибув з Стамбулу на наші землі. Увогуле, сфера армянського гандлю, ну, от коли її так схематично намалювати на наших білорусько-польсько-українсько-литовських землях, можна у таким выгляде я представить. Это, безумовно, стосунки со Стамбулом напрямую. Это про буйную армянскую колонию у Кафе. Это Крымская Феодосия. Кафа, Калиласка, Трапезунд, буйный армянский город Карс, Ясы, тогочасная Валахия, сегодня это территория Румынии, где была так само великая армянская община. Это Астрахань, Тымлику, якая тогда уходила уже в Российскую империю. Это города нават на территории Персии, такие как Исфахан, например. Это и Киликия, уже на Межземном море, Дамаск и нават выход на Индию и Китай. Это приблизно вот где-то по этих маршрутах перемешались армянские купцы, которые обеспечивали рынки Речи Посполитой этими усходними товарами в те часы. Про трохи про самих маджарских треба розповісти. Вони представили навод свою таку легенду про свой род. Навод вони брали у армянської общини Стамбула таку довідку в своїм походженні, де розписали якби своїх предків. Погодле їх даних, які, ну, тяжко ранні ці звістки верифіцировать, один з перших відомих представників роду, це був підданий австрійського цесара. Михаил Маджарский, Михаил Маджарский. Вероятно, он был, может быть, неким унтер-офицером, может быть, навод был шараговцем, неведомо. И он у часе, он служил, до речи, под командованием австрийского военачальника принца Евгена Савойского. И у одной из облогов Белграду у 1680-х годах, у часе Великой Турецкой войны, и он трапил у полон до турков. Ну, из того, как бы кажут, что быть сам бы, покольки он, как бы, может быть, навод с венгры, бо маджарский, некие такие аллюзии на маджарский, мадьярский, что максимум был венгром. Однако, ну, зрешты, и у Венгрии было шмят армянов, а то, что его армянское походжение, ну, еще подтверждает то, что он зрабил, когда опынулся в Османской империи. И он оженился с дочкой армянского купца с сирийского города Алеппо, с Люцией, так, и вот, уласно, у Михала этого Маджарского народился сын Нума, уже, худшее за все, вероятно, в Стамбуле. Это батька непосредственно майстра Яна Маджарского. С доведки мы так само бачим, что они были, принамсі Ян Маджарский, его семья, были рима-католиками, а не армяно-католиками. То бок, они относились до прихода некого с рима-католических костелов Стамбула. Значит,
Наш Нума, гэты бацька Яна Маджарскага, ён памёр у Канстанцінополі, у Стамбуле у 1752 годзе. І якраз такі хутчэй за ўсё пасля гэтага Ян Маджарскі пачаў шукаць заробку па-за межамі Асманскай імперіі. І вось вядома, што Радзівілы яго перавезлі на свае землі з Станіславава, гэта Івана-Франківск. Аднак пісалася, што ён родам Турчын са Стамбулу менавіта ён маджарскі. То бок, вот дзесьці ў гэты 52 год альбо пасля яго, якраз так ён паехаў наймацца на адну з тых персіярняў фабрык па вытворчасці паясоў у Станіславаў, сённяшні Івана-Франківск. Напрыклад, кнігі ў ліку армянскага насельніцтва 40-х гадоў Станіславава, якія захаваліся дзесьці да таго часу, да 40-х гадоў, не фіксуюць там прысутнасці маджарскіх. Значыць, сапраўды, это было недзе вось у 50-е гады. Аднак, ўжо ў 57-м годзе канкрэтна з'яўляецца маджарскі ў нас на Радзівілаўскіх землях, то бок на тэрыторыі Беларусі. Значыць, дзесьці паміж 52-м і 57-м годам ён працаваў на адной з буйнейшых мануфактураў патоцкіх у Станіслававе. То бок, гэта вось адсюль яго перавёз Радзівіл на свае землі. Як я ўжо гаварыў, ён у нас жыў у Стамбуле. І прычым, зноў жа, у Стамбуле цікавая яшчэ гісторыя з ім была звязаная. Калі ён браў даведку аб сваім паходжанні, гэта ўжо быў 1780 год, то яму гэтую даведку выдаваў цікавы персанаж Станіслаў де Піхельштейн. Чым гэты чалавек цікавы? Ён быў, ну, фактычна выконваў функцыі драгамана, прадстаўніка Рэчы Паспалітай у Асманскай імперіі. А Станіслаў де Піхельштейн – гэта ніхто іншы, як сын знакамітай пісьменніцы, такой авантурысткі, лекаркі Саламеі Русецкай. Ну, думаю, што многія, можа, нават чыталі яе ўспаміны ў перакладзе на беларускую мову. Так вось, яна была замужам за аўстрыйскім афіцэрам Піхельштейнам, ну, яна вядома ў гістарыяграфіі Рэчы Паспаліты як Пільштынова. Вось, як бы Пільштын, Піхельштейн – это одно і тое ж. Так вось, сын гэтай жанчыны цікавай, якая таксама была з Радзівіламі звязаная, і з армянскай тэматыкай перасякалася, не толькі, дарэчы, на Радзівілаўскіх землях, а і ва Львове яна была таксама, і ў іншых гарадах. Вось, яе сын, уласна, і быў у тыя гады, калі браў даведку Ян Маджарскі ў Стамбуле, і ён там быў фактычна выконуючы абавязкі гэтага драгамана. Захавалася цікавая выява, якая датуецца пачаткам 19-го стагоддзя, некага умоўнага драгамана Рэчы Паспалітай у Стамбуле. І вось многія кажуць, што ну, гэта якраз такі верагодна, хутчэй за ўсё гэта ёсць Станіслаў де Піхельштейн. Чаму такой высновы прыйшлі мы з калегамі? Ну, от ён трымае ў руках такую таблічку ці некі аркуш, дзе арабіцай канкрэтна напісана слова Станіслаў. Можа быць, это ягонае імя, праўда? А можа быць, канешне, гэта імя і манарха Рэчы Паспалітай, якой тады быў Станіслаў Аўгуст. Ну, але зноў жа гэта прыблізна як бы тых гадоў, значыць, ну, вельмі вялікая верагоднасць, што гэта канкрэтна наш добры знаёмы Станіслаў де Піхельштейн. Як я ўжо гаварыў, пасля маджарскі трапляе на недоўгі час у Івана-Франківск, у Станіславаў, дзе была адна з найбуйнейшых на тыя часы персіярняў фабрык па вытворчасці паясоў пад кіраўніцтвам яшчэ аднаго армяніна Місяровіча. Ну і верагодна, якраз такі вот некія азы сваёй прафесіі, ну самыя такія, якія ён пасля спатрэбіліся, ён атрымаў якраз такі тут. І вот пытанне, Радзівіл, як ён там пераманіў таго маджарскага ў свае землі? Гэта, ну, проста некі ён там абвяшчаў некі тэндэр, так, на сайце радзівілаўскіх закупак. Ці гэта было такі просты, ну, хэдхантынг, паляванне за галовамі? Хутчэй за ўсё якраз такі другое, бо мы пасля ўбачым, што як ён аберагаў, каб маджарскі нікуды не выязджаў з Радзівілаўскіх земляў, як ён там сваіх ураднікаў накіроўваў, калі маджарскі кудысьці адлучаўся, каб яго там вярнуць у яго залатую клетку. То бок паляванне за галавамі было самым простым спосабам проста гэтыя тэхналогіі перанесці на свае землі. Бо ну як Радзівіл мог іначай вырасціць некага свайго майстра. Вось, значыць, непасрэдна запрасіў, ёсць канкрэтны чалавек, які запрасіў гэтага маджарска, ці запрасіў, ці выманіў, ці некія такія пасудзіў яму плюшкі. Гэта знакаміты, ой, зараз не жаву лічаў з галавы, Міхал Казімір Радзівіл Рыбанька.
Наш знакомитый дзеяч і вайсковы, і эканамічны, і палітычны. Ну, уласна, Рыбанька – это ўвогуле адзін з маіх і маіх калег любімых персанажаў. Ён такі, у адрозненні ад іншых развіў, ён быў такі, скажам, больш праславіўся як такі крэпкі хазяйственнік. Ён столькі ініцыятываў паствараў у тыя часы ў сваіх землях. І, уласна, ось той нясвіж, які мы сёння ведаем і любім, так, ну, от, гэты палац, гэты паркі, там, радзівілаўскі тэатры, напрыклад, некі роскіт мануфактураў, гэта, уласна, было створана ў часы Міхала Казіміра Радзівіла, то бок гэта дзесьці сярэдзіна 18-го стагоддзя. Ён, напрыклад, там зрабіў такое ноў-хау, як у Свержні, быццам бы такім невялікім мястэчку, стварыў першую на беларускіх землях, ну, вугаль на землях Вялікага княства Літоўскага, духовных семінарый для сельскага духавенства. Ну, як бы каму такое раней прыходзіла ў галаву. Ён гэта вось тэатр стварыў знакаміты, так, выдаваў творы сваёй жонкі, драматычныя, асобнай кніжкай выдаў з ілюстрацыямі. Ну, карацей, быў такі чалавек неардынарны, шырокіх, абсалютна такіх от некіх зацікаўленасцей, і шмат чаго яму ўдавалася зрабіць. У тым ліку ён загарэўся да ідэі стварыць у сябе канкрэтна персіярню, заманіць, значыць, да сябе Яна Маджарскага. Трэба сказаць, што мы дакладна зафіксавалі, калі з'явіўся Ян Маджарскі на землях радзівілаўскіх. Па-першае, у такіх запісах, часопісах, квітанцый вытворчасці тых паясоў першыя пачалі рэалізоўвацца ўжо вырабленыя паясы. Гэта быў май 1757 года. А вось дзякуючы Мікалаю Волкаву у гаспадарчых дзённіках знайшлі канкрэтны дзень, з якога пачаў заробак выплачвацца майстрам маджарскім і іх кампаніі. Гэта 16 студзеня 1757 года. То бок вось з гэтага дня можна лічыць, што пачаўся працэс вытворчасці на персіярнай радзівілаўскай. Аднак, добра, от мы таксама ведаем, што, ну, слуцкія паясы, значыць, дзе яны адразу рабіліся, так, у якой мясцовасці? Ну, канешне, у Слуцку. Ну, не. У Радзівіла, у нашага Міхала Казіміра Радзівіла Рыбанькі, ўсё ж такі ён быў у нас нясвіжскі ардынат, так, і ён, канешне, запрасіў у нясвіж у першую чаргу, так, гэтых майстроў. І нават ўжо канкрэтны контракт паміж Янам Маджарскім і Міхалам Казімірам Радзівілам быў падпісаны ў нясвіжу ў 58 годзе. Уже год ён там працаваў, адразу не на, скажам так, не на сваёй вытворчасці, на вытворчасці, як мы з калегамі мяркуем, па вырабе шпалераў, а шпалерная фабрыка там існавала раней за персіярню, а ўласна ўжо праз год, калі набраўся трохі вопыту і там набудаваў некага тэхнічнага абсталявання Ян Маджарскі, то вось ён нават заключыў такую дамову. І прычым, от, як можна заўважыць, ён у першую чаргу ў гэтым кантракце прапісаў, не паясы будзе вырабляць, так, Ян Маджарскі, а шпалеры, чапракі, гэта для коней такія пад сядло такія багатыя рэчы, ну і паясы, маўляў, будзе рабіць. І так, і паказваюць дакументы, што адразу ён рабіў не паясы, ну, не столькі паясы, так, колькі іншыя прадметы, бо там першая каштоўная рэч, якую вырабіў Ян Маджарскі, гэта быў якраз такі чапрак для нашага Рыбанькі. І ў сваіх дзённіках Рыбанька азначае там, што проста от я заязджаў нават аглядаць той уласна той самы чапрак, які там для мяне робіцца, так? У маёй майстэрні тут вось пад нясвіжам, то бок ён быў настолькі ўражаны гэтай работай. А паколькі нечакана якраз такі гэты паясы, якія стаў рабіць Ян Маджарскі, яны проста мелі шалёны поспех і сярод заможнай шляхты, сярод сярэдняй шляхты, то пасля ён пераключыўся амаль цалкам на гэты від прадукцыі. Ну, зрэд часу ён вырабляў некія іншыя эксклюзівныя рэчы, таксама па просьбе князя і іншых заказчыкаў. А ў апошнія гады існавання фабрыкі, калі ўжо паясы трохі выйшлі з моды, яны пераключыліся на выраб розных такіх больш танных рэчаў, як, ну, проста тканіна, так бы мовіць, як падшоў такія шпалеры просто для абіўкі сценаў там у шляхецкіх і там ліку небагатых сядзібах. Хустачкі вырабляліся таксама там для мяшчанаў. Ну і такія больш тавары шырокага профілю. Аднак, ну, вось, уласна кажучы, з 58 года мы можам гаварыць пра тое, што ў Маджарскага уласна некая свая вытворчасць там з'явілася. Вот як я гаварыў уже пра
шпалеры макаты, так вот мы можем бачыць, як гэтая шпалера выглядала. Іх такіх шпалер захавалася менш, ну, у сілу таго, што проста, ну, калі пояс гэта прадмет статусны, яго бераглі проста ў хатніх калекцыях, ну, не ведаю, чым яго параўнаць, які-небудзь, напэўна, Rolex сённяшні. То шпалеры гэта былі такія рэчы, якія, ну, даволі часта іх і зноў жа і мянялі, так, яны сціраліся, прыходзілі ў нягоднасць, ну, не так іх доўга захоўвалі. Таму шпалер, думаю, выраблялася не менш, а напэўна, больш в разы за паясы. Аднак паясоў захавалася в разы больш, чым тых самых шпалер і іншых некіх прадметаў. Калі гаварыць пра нясвіж, зноў жа было пытанне, а дзе канкрэтна гэтыя персіяры сядзелі нясвіжа. Ну, думалі там, што можа быць у замку ўсё гэта было. Нам з калегамі ўдалося даказаць, што гэта быў цікавы такі палацапаркавы комплекс пад ну, это ў межах нясвіжа, але трошкі так на вочыле, які вядомы пад назвай кансаляцыя. Ён быў створаны адразу як такі летні тэатр. У 1740-е гады. Мы его на этом плане можем бачить тут таким рудиментарным стане. Вот внизу такой, бачите, цікавий комплекс с таким червоним будиночком. Ну, святая, такая яркая червоная пляма, это, власне, город. Там вот мы бачим замок трохи выше. С правого боку такой цікавий район под назвой «Новое место». Это, ну, еще один был такой район у меня свежий. И цікаво, что как раз таки первые работники фабрики, эти персиарные, которые там были, они все были из нового места. То есть это по сегодняшним меркам там 200 метров. Ну, логично, что ближе до вытворчести, это еще ускосное посвящение, что это было побач, то есть это было у новом месте. У книги мы навод приводим выяву этой сцены у канцеляции, якая захавалася, можно будет поглядеть, уже не буду зараз вас им загружать. Вот, и, власне, как раз таки у период нясвіжскі, маджарскі, че такие паясы, ну, вот, помните, мы глядели тие стамбульские узоры, так, кандушовых паясов, яны приблизно вот в такой же самой стилистике были зроблены. Чимсти отдалено, яны нагадывают тие свои стамбульские прототипы. Более за то, и так, у крыницах яны и фигуруют. Сами маджарские пишут, что яны ткуть паясы двух типов основных. Стамбульские паясы и китайские паясы у китайском стиле. Были отповедные у них так само варштаты, значит, для вырабу этих стамбульских паясов такого стамбульского типа и китайского. Я просто еще покажу далее китайский тип. Безумовно, они сами не называют свои паясы ни польскими, ни белорусскими, там, ни литовскими, ни украинскими. Для них два типа есть – стамбульский и китайский. Все эти позднейшие назвы – это как раз-таки те часы, когда працавали над распрацовкой тематики слуцких поясов гисторографии национальной в 19-м стагодзе и позднее. У этой период, до речи, маджарский, унесвежский период не ставить метки на своих поясах. Сам Рыбанька вельмі актыўна цікавіўся працэсам вытворчасці, унікаў просто ва ўсе моманты, як і што трэба рабіць. Нават захаваліся лісты, дзе ён як бы піша, што строга, вот забараняю чырвоны колер выкарыстоўваць у вытворчасці паясоў. Вот, значыць, любыя іншыя колеры каляска чырвоны не. Чаму была такая нелюбоў, так само не зразумела. Але зноў жа гэта вельмі добра дае магчымасць датаваць выраб, так, тых паясоў. Мы ведаем шмат паясоў з чырвоным колерам, якія таксама прысутнічаюць. Але гэта ўжо перыяд пасля смерці Рыбанькі. Рыбанька ў нас памёр у 62-м годзе. Ну, не шмат ён пажыў пасля таго, як пераехаў маджарскі ў Нясвіж. Уласна ў Нясвіжы ўжо свае першыя такія свае так говорить, дизайнерские распрацовки представляя маджарский. Вот это характерный кветковый узор, и он после перевандровал на многие поясы, навык, когда уже перебралась фабрика у Слуцк. Это другая половина 60-х годов, 70-х годы. Это вот один из первых таких кветковых узоров, который маджарский распрацевал для ну, своей вытворчести. Знову же, мы тут не бачим червоного колеру, тут есть некие такие коричнево-ружовые, зеленые. Ёсць шэрыя, так што па указаннях Рыбанькі ўсё вельмі добра выконвалася. Вось, што ж адбываецца, чаму у Слуцку апынуўся Ян Маджарскі? Была цікавая вельмі гісторыя. Ну, мы памятаем, што у Рыбанькі быў брат родны, Геранім Флорыян Радзівіл, які Слуцкам валодаў. Значыць, аднак у 61-м годзе памірае Геранім Флорыян Радзівіл, і Слуцк фактычна пустуе.
И ну, в плане того, что ну, вот зараз, як бы, як там ты покасти, того, что нам два кузнеца, да? Потому что у Геронима Флоріана Радзівіла так само были некие и свои фабрики, хоть не было персиярни, и было свое войско, и был свой театр, то вот, власно, там певный шерох будинков стал пустовать после смерти владельника, и вы решили перевести вытворчесть у Слуцк. Рыбанька вырешил перевести. Однако за этим еще была одна интересная история связана, потому что наш маджарский, как показывают документы, ему не мощно подобалось находиться так далеко от своей семьи, а она в его, как выяснилось, у Стамбуле засталася. То бок это навод не Станислава, у якого еще можно больше-меньше добраться до Стамбулу, а это аж не свіж. И конкретно вот незадолго до этого перевода у Слуцк мы по документах бачим, як Маджарский утекает просто от Радзівілаў, ховается там, значит, его шукают, вся администрация Радзівілаўская и на по Полесских майонтках, по Волынских майонтках, и удалось схопить Маджарского там где-то за Лахвой и привезти, значит, первый ближайший майонток Радзівілаў у Лахву. И после вот гарнизон с Лахвы доставляя у вязницу как раз таки Маджарского этого утекача. Ну, не стал как бы его карать неким чином Радзівілу, там документы зафиксовали, что он провел такую, можно сказать, батьковскую размову, каже, а чего как бы ты человече, что ты утек туда? И он там каже, что ни там, ни дельникой злой задумы, только что я хочу с семьей узъеднаться. И вот Рыбанька замутил такую авантуру по знаходце, жонки, детей Маджарского в Стамбуле, с якими ты не бачился уже, напевно, каля 10 годов до того часу. И там на несколько годов, на 4 года эта эпопея затягнулась, значит, он доставил семью, нашел там жонку, пазыки заплатил так само, какие имела семья Маджарская в Стамбуле, и привез, власно, жонку, трех дочок и сына Леона, как раз таки, який батьковскую справу подолжил. Вот, и они как раз таки, после вот смерти нашего Геронима Флоріана Радзівіла, вот их вырешили заперти у Слуцк, бо там пустовали одни великие казармы после смерти Геронима Флоріана Радзівіла. Еще одним интересным так само сюжетом, который нам с коллегами удалось разбытать, это расшифровка записов, которые вели маджарские. Эти записи, они были ведомы еще первым доследчиком в огле слуцких поясов и спадщине маджарских. Той самый Ельский, вот у книги, которую я привозил, просто факсимиля показывая так эту подпись маджарского. Но Лена кажет, что ну тут как бы несомненно армянское письмо, тем более часто сам маджарский, когда там по-польску нечто дописываешь, что хоть я там письмом армянским пишу. Саправды на автографе на ось гэтым думали, что арабтом это не армянская мова. Не, кажут, коллеги, читается все довольно там выразно. Армянские литеры, армянские слова, там вот дословно я подписываю, як Ян Маджарский, вот на контракте это все учить. Айс Грем, когда не помиляюсь, ну, такой характерный Иоанн Мачаревский, але, ну, это армянская мова. Однако сами эти записи никто долгий час, ну, до их не подходил, ну, некие записи экономичные, так, ну, лишь бы явно тут просочиваются некие, видать, а что тут написано, незразумело. И вот, чему не могли знайти подыход? Ну, бо думали, что это, напевно, кыпчатская мова, армяно-кыпчатская мова, это мова Крымского ханства былого, ведомая такая мова, на ее писали, например, и армяне Львова, так, и этих территорий, есть вспомники на армяно-кыпчатской мове. Это, по сути, тюркская мова, только армянским письмом записанная. Однако, ну, спробовали читать те, кто ведет армяно-кыпчатскую мову, кажут, не, некоторая башня находится. Ну, зрозуміло, что, умовно, белорусы, ці поляки, ці литовцы, ці украинцы поглядят, ну, что мы прочитаем. И просто я попросил своего коллегу Евгена Гуринова, кажу, ты просто не мог бы ты мне, ну, просто латинкой зарабить, ну, транскрипцию этой, что-то написано. Кажу, раптом нечто вот прийде до головы. И когда я там, саправды, долго читал эту тарабарщину, вот я вам просто там одно слово проведу, поспробуйте просто так вот трошки его поглядеть, что там написано. Ну, голосно пока не говорите, можете про себе его проговорить несколько секунд. И после вот, как бывает, ведаете, там, что вот, о, эурика, я зрозумел, что это означает, не ведущий армянской мовы. Я зрозумел, что это записано, ну, вот это пан подскарби записано.
только, ну, у, так бы мовить, такой, с таким неким, максимально, тогочасным армянским прононсом. И коли я зрозумел, что мы маем справу с таким своеобразным китабом, что это польская мова пераважно будет армянской графикой, тогда все стало на свое место. При подробязным, скрупулезным анализе мы увидели, что польская лексика там не чистая, там только 87% польской лексики. Есть там и чисто армянские слова, есть там и чисто турецкие слова, терминология, переважно по вытворчести. Латинские некоторые слова есть, але, ну, тем не менее, это фактично той вариант польской мовы, яким користався Ян Маджарский. Який он, напевно, выучил здесь на Галиции, так, ну, и, напевно, та мова, якой користалися развиловские урадники. То есть, что там есть некие уплывы мясовой реалии, про это говорит вот такое цікавое, пригожее слово, якое у транскрипции звучит не як злото, так, по-польски повинно писаться, а конкретно с белорусским аканнем, золото. То бок гэты элемент, гэты самы каштоўны матэрыял сваіх паясоў, ну, вот Маджарскі запісваў у такім выглядзе. То бок там яшчэ ў некаторых словах пэўныя беларусізмы прасочваюцца, явна карыстаўся ён той лексікай, тым вымаўленнем, якая бытавала на тэрыторыі Нясвіжчыны і Слупчыны. Зноў жа нам таксама ўдалося даказаць, знайшоўшы запіс аб смерці Яна Маджарскага, што некаторыя запісы па-армянску не яму належаць, а ягонаму сыну. Пра гэта цэлы падраздзел мы гэтаму таксама прысвяцілі. Як бы паказвае, ну, лагічна, калі яго прывезлі са Стамбула, то ён зразумела, што адразу ён не ведаў польскай мовы, так? Ён тут я спасцігаў азы напісання па-польску. Захавалася, дарэчы, якраз такі ў архіве гістарычным справа аб шляхецкім паходжанні рода. Пачаў даказваць шляхецтва сваё яшчэ Ян Маджарскі. Вот як я распавядаў, ён ездзіў за даведкай у Стамбул. Але ён не паспеў давесці ўсё гэта да канца, таму што памёр. А вось яго сын Леан, як выдатна, ну, ён просто впісаўся ў гэты культурны ландшафт. Калі яшчэ бацька Ян Маджарскі, ён был такім, ну, ўсё ж такі, ну, выразна, ён был не прадстаўніком некіх мясцовых колаў, то сын, паколькі быў з юнацтва, жыў у Слуцку, яны былі заможныя, багатыя, мелі маёнткі, ён выдатна впісаўся ў гэта асяроддзе шляхецкае. І яму якраз такі ўдалося ў 1791 годзе даказаць, ну, як атрымаць шляхецтва. Там з такой цікавай фармулёўкай надавалася яно, што не за некія вайсковыя заслугі, там, а за стварэнне персідскай фабрыкі нашай краіне карыснай. То бок можна было нават за камерцыйныя подзвігі атрымаць гэтае шляхецтва ў познія часы Рэчы Паспалітай. Ну, зрэшты, паколькі ўжо ў тыя часы былі Маджарскія такія багатыя, што яны яшчэ спансіравалі саміх Радзівілаў і трымалі там у пазыках летні всю шляхту навакольна, то гэта было зрабіць нескладана. Ёсць справа такая з іх радаводам, часткова міфічным, часткова сапраўдным. Атрымалі яны характэрны герб пад назвай Дар. Вось такі герб толькі быў у іх сям'і, у іх сямейства. Ну, бо власна яны гэтае шляхецтва атрымалі, так? Яшчэ хацеў бы да аднаго сюжэта вернуцца, таксама звярнуцца да сюжэта са слуцкімі ткачыхамі, бо ён і настолькі масавы, і як бы настолькі ўжо масава трохі так высмеяны, што кажуць, ну, маўляў, мы як мы сабе уяўляем, што гэтыя ткачыхі, што яны там ткалі, ты прыгонныя дзяўчаты. Там павінны быць адукаваныя такія спецыялізаваныя майстры, рамеснікі, мужчыны ўсім гэтым павінны займацца, ткаць менавіта слуцкі гэтыя паясы. І нават у сур'ёзных манаграфіях мастацтвазнаўчых 90-х гадоў і нават пачатку гэтага стагоддзя гаварылася, што не маглі там жанчыны некую значную ролю адыгрываць. Аднак цікава, што ў гэтым плане паэт, зноў жа, як кажу, трапіў пальцам неба. Яму так падалося, што такі яркі вобраз, што былі першыя ткачыхі жанчыны. От ён і аказаўся, што меў рацыю. Бо калі мы гаворым пра слуцкі перыяд менавіта, а не пра нясвіжскі. У нясвіжскі там працаваў Ян Маджарскі з невялікай кампаніяй сваіх паплечнікаў, іх там было каля дзясятку, напэўна, то ўжо калі трапляе ён у Слуцк, захаваўся вельмі такі цікавы ліст слуцкага каменданта, які атрымаў даручэнні, значыць, ад Радзівіла размясціць тут, паступова размясціць і цалкам всю вытворчасць з варштатамі у казармах мушкіцёрскіх у Слуцку, Маджарска са сваёй тай кампаніяй. І, значыць, піша пасля вельмі цікавы такі ліст, ты самы
так. Шилинг, знаете, Шилинг, я уже быт этих людей. Значит, он пишет, это комендант Слуцка, что и, значит, я вырешил доручить ткать этой поясы, и он пишет конкретно муржинкам, то есть негритянкам. Коли, значит, ну, одразу почитали этот момент, ну, думается, некий, ну, некая ерунда, и какие негритянки. Просто мы, может быть, не все слова ведаем, весь этот самый их сленг ведаем, этих разъявилских урадников. Однако не выразно эти муржинки прописанные. И коли глубей копанули, оказалось правды, что ну, вот, тут денежный театр пригонный у Слуцку, там, где была трупа негритянских акторов черноскурых. Была такая мода на экзотику при лепших дворах Европы того часу. Покольки Рыбонька у себе имел так само такую трупу, так, миновито, не свежий, то наможно еще было тримать еще одну трупу, неведомо, чем было и занятие у Слуцку. И вот дбайный комендант, и он ему кажет, так, ну, вот я этих наших мужинок, негритянок, я доручу им ткать слуцкие поясы тут у Слуцку. Более зато фиксуется в крыницах так само довольно великая присутность этих темноскурых акторов, невольников. На аутометричных книгах Слуцкого костела есть записи, там, где пишется, что похована тут, значит, при костеле, там вот женщина, имя пишется, что негритянка родом, там негро, как там пишется. Боль за то, мы так само знайшли, ну, откуда они там взялись, как бы, с какой краины туда привозили. Была вот такая там цікавая посада под назвой конкретно старший негр. И он был из вольных людей, это были люди старшие негры. И нашли вот с коллегами мы как раз таки в Варшавском архиве цікавый такой документ. Это такая увольнительная старейшему негру, этому от имя Радзивиллской администрации, что он может вернуться, и он пишет, я там поеду до своего батьки на Барбадос. Значит, ну, он был вольным человеком, то бок, а Барбадос это буйная такая, там был буйный кермаш невольников у Карибском бассейне. И вот, вероятно, как раз таки оттуль возили для этих театральных трупов одразу, так, развили своих акторов. Вот, так что первые поясы у Слуцку были вытканы в тем лику руками темноскурых невольниц. Для этого питания, конечно, возникает, что цветок, какой родимый они там могли ткать, какие там кветки на Барбадосе зараз есть. Ну, конечно, кветки там не мают отношения ни до Барбадоса, ни до инших краин. Это совсем об иншем говорка. Знову же, у портретном мастерстве, те самые портреты жонок Радзивиллов и одного Рыбоньки, так, и Гранима Фрояна Радзивилла, там Калиласка есть, там, где темноскурые помощники, так, ну, это была мода на такую экзотику, заховались выдатно, и одной, и другой такие портреты с темноскурыми невольниками, невольницами. Так что все нормально в этом плане было. Как бы ясно, откуда они там взялись, и ясно, что их, не было им, их чем занять, потому что некую селянскую, звычайную работу ты им не доручишь. Вот, еще трохи хотел поговорить под самый конец про сами эти, про измены в выгляде слуцких поясов. Калины стали называться слуцкими. Как крыницы свершить, ну вот, отбылся перевод вытворчести со Слуцка у Несвиж приблизно в 1761-62 годах. Наладилась вытворчесть на полную катушку там где 65 год приблизно. А уже у крыницах 69 года по всем великим князьям литовским эти поясы конкретно атрибутуются, ну просто перелику моемости, как слуцкий пояс. То уже литерально просто 5 годов после их массовой такой вытворчести у Слуцку все уже разумели, что ага, вот это конкретный пояс, это слуцкий пояс. И тут снова же так отбылось, как мне подается, не в малой ступени, дякуючи тому, что был такой добрый ну, брендинг, именно. Конечно, была и якость выдатная, там, выдатный дизайн этих предметов, а те самые знакомитые метки. Коли в ранних метках Маджарский, конечно, писал такое долгое, вот где-то там Мефецит, Слуция, Иоаннес Маджарский, то у период расцвета этих поясов там была емистая, лаконичная надпись был «Слуцк». Вот это «Слуцк, Слуцк, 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 Слуцк», то, безумовно, любой человек, который больше-меньше
умее читаць, ён гэты прадмет атрыбутуе як слуцкі пояс, а не як і іншы. Вось тут прадстаўлены, в прынцыпе, чатыры такія асноўныя тыпы. Злева гэта ўласна пояс таго перыяду, калі пачалі ткацца ў несвіжы, самыя раннія, самыя першыя, якія просто як дзве каплі вады на стамбульскія свае прататыпы падобныя. Другі гэта першы такі ўласны свой дызайн, гэта канец 50-х, пачатак 60-х гадоў. Перыяду росквіту 70-х гадоў гэта трэці пояс, і вось чацвёрты гэта такі ўжо позні, самы такі пышны. Это 1780-1790-е годы, там, где максимально пропрацаваны уже кожные этой дробязи. Вот. Причем мы бачим, что на двух апошних тут червоный колер присутничает. Это 100% уже после смерти рыбаньки, який забраняв використовувати червоный колер. Есть несколько типов, так само в орнаментице. Думаю, что те, кто читал каталоги, добра ведае гэтыя тыпы паясоў, гэта і карунфілі, кітайскія блокі, васілёк знакаміты, так? Букет, квітнеючыя пні, ёсць такая характарыстыка таксама спецыфічная, сухарык і вянкова-медальённы. Яны выглядаюць у нас такім прыблізна чынам. Гэта вось знакамітыя кітайскія паясы, популярныя, пра якія я гаварыў, былі стамбульскі, былі кітайскі, то вот такія аблокі, такі кітайскія, гэта яны так выглядаюць. Причем якраз такі гэты узор, ён пасля паўтараўся і іншымі фабрыкамі персіярнымі. Намагаўся нават ханціць Тызенгаус таксама на свае прадпрыемствы работнікаў маджарскіх. Ну, карацей, нават некаторыя самі тыя хады, самі ідэі, яны запазычваліся яшчэ іншымі персіярнымі. У дробязях яны адрозніваюцца, спецыялісты выдатна па дробязях скажуць, што гэта Слуцк, гэта не Слуцк, але тым не менш сам такі ты вобраз этого китайского пояса, он таки был довольно популярный, довольно распространенный. Это у нас вариант букет называется. Дальше, чем вот, напевно, натхнялся наш Михалап, когда робил на слупах узоры, и они таким чином выглядали, вероятно, вот этим вариантом он натхнялся. Это больше поздний венково-медальонный, характерны уже для периода, когда Леон Маджарский фабрикой володал, это 1790-е годы, недзе. Ну, потому что такая больше складаная арнаментыка, што гаворыць аб тым, што ўжо знаходзілася ў росквіце вытворчасць. Вось гэтыя квітнеючыя пні, там, дзе ўнізе, як быццам бы, такая фігура выглядзе пня. Вот такі варыянт быў, калі памятаеце, выкарыстаны на вокладцы зборніка Шаўчэнкі, Кацярына, так, дзе ўпершыню ў беларускім мастацтве 20-го стагоддзя, это была рэпліка паўтораная. Гэта карумфіль, такім чынам выглядае. Вось гэта знакаміты васілёк, які ткала забыўшыся рука слуцкіх ткачых. Вось. Ну і, дарэчы, яшчэ пра адзін прадмет хацеў пагаварыць асобна. Мы гаворым, напрыклад, пра тое, што там ткалі паясы для шляхты, добра, пра некія масавыя прадметы, якія рабіліся для мяшчанаў, так, як там шпалеры, як некія іншыя прадметы, хусткі, там усё астатняе. Окей, добра. Між тым, у калекцыі гістарычнага музея ў Мінску, фактычна з самага пачатку заснавання таго музея, захоўваецца такі цікавы прадмет, які цалкам правільна атрыбутаваны, як амафор, менавіта ім гучыць. Амафор, ну, ты якбы хто в тэме, хто не в тэме, ну, мы ведаем, што слуцкія паясы, нават пасля таго, як іх перасталі выкарыстоўваць, іх там на фрагменты некія дзялілі, іх любілі выкарыстоўваць, напрыклад, в якасці элементаў некага убору святарскага, так, святары, в першую чаргу рыма-каталіцкія. Ну, колькі мы бачылі тых арнатаў, тых убораў святарскіх з элементамі, з фрагментамі слуцкіх паясоў. Аднак амафор – гэта канкрэтны тэрмін. Амафор – гэта убор не простага святара, у прынцыпе, гэта некі, гэта канкрэтна элемент літургічнай вопраткі самых высокіх дастойнікаў царкоўных, епіскапаў. Прычым грэцкага абраду, так бы мовіць, праваслаўных ці уніятаў, не рыма-каталіцкіх. То бок захоўваецца, значыць, канкрэтна ў музеі ў Мінску, так, такі амафор, а для якога епіскапа яго ткалі. Тым больш, ну, а можа быць, гэта як бы не слуцкая персіярная, ну, дне, гэта слуцкая канкрэтна, і все гэты элементы, яны канкрэтна слуцкі, там тым больш ёсць тая самая метка знакамітая Слуцк. Ніякіх нема сумневу. Што ж мог быць за епіскап, так? Ну, калі ў 19-м стагоддзі фабрыка ўжо практычна дыхала на ладан, значыць, для кагось у 18-м стагоддзі ткалі ўсё гэта. А для каго?
А калі супаставіць все дадзеныя і царкоўнай палітычнай гісторыі таго часу, то можна ўбачыць, што, ну, па-першае, Слуцк быў цэнтрам фактычным царквы праваслаўнай рэчы паспалітай тыя часы. Аднак слуцкія архімандрыты, якія і так фактычна мелі статус епіскапаў, хоць яны якраз такі не мелі права насіць нейкія тыя вот элементы вопраткі, але дэ-факто яны былі на палажэнні епіскапаў. Аднак у 1785 годзе конкретно с центром у Слуцку створается новая епархия под назвой Переяславская и Бориспольская, якую узначальвае слуцкий архимандрит, а ён теперь уже епископ Виктор Садковский. Чому такая была увага до Слуцку в гэтыя часы? Бо после того, як после першого подзелу Речи Посполитой в 1772 годе Могилёв, это такий спрадвечный центр белорусского православия, подошел до России, то Слуцк застався фактично центром православия номер один. Тут треба было робить некий офіційний центр. І сюди якраз таки православна церква і Російська імперія просто велізарні гроші почала вливати менавіта у розбудову ієрархії православної у Слуцьку. І по доходах нават там є перепіска, де пишуть там Садковському, віншують, що ось ви тепер єпіскоп, і ви один з багатейших православної церкви єпіскопів. У него были просто колоссальные финансовые возможности это сделать. А когда мы копнули крыницы, то мы видим, что у ризницы Виктора Садковского этих годов фигурует этот самый сизый амафор. Есть другие предметы, которые пишутся, как, допустим, слуцкий стихарь, там, слуцкий арарь, слуцкий амафор. Уласно, этим первым этим заказчиком этого шикованного предмета, комплекту убранства епископа был вот гэты человек, Виктор Садковский, который после стал первым минским архиепископом. И то, что это элемент его гардероба, про это говорит то, что этот предмет он заховывался у церковно-археологичного музея в Минске еще до революции. А это попередник исторического музея, так, который был. И он там был у постоянной экспозиции, находился. И думаю, что как раз таки сотрудники церковного музея выдатно ведали, чьи это атрибуты, какой важности этот предмет. А у советские часы как бы намагались не робить акцент на всех этих церковниках. Как бы, ну, вот есть нечто такое церковное есть. Так что это уникальная речь, якой может похвалиться как раз таки только исторический музей. Ни в одном меньшем музее Европы такого предмета нема. Это просто уникум, який был сделан специально для этого человека, для епископа. Ну и завершаючи уже свой выступ, я уже трохи бачу часу, трохи навод перебрав, больше, чем звычайно, про метки хотел бы поговорить. Про метки больше-меньше так само все ведают, что вот кольки там их было на слуцких поясах. Мы налічили по всех значит, страницах, ну, не то, что мы, это еще сделали наши попередники, мастерствознавцы. Их у всего есть в разных выгляде 10 штук. Там на все лады Ян Маджарский, Йоанас Маджарский, Мефецит Слуция, тому как меня зробили в Слуцку. Сумещается гэты надпис, просто Слуцкий, самый популярный, как я говорил. Есть на кириллице надписи, и есть некоторые такие загадковые речи, например, латинка, але явно некие церковнославянские надписи в самом конце. И есть такая как бы, расхожая гипотеза, что, мовляв, стали робить кирилличные надписи только у период с момента долучения до Российской империи. Хоть это не так. Потому что эти поясы, они их купляли так само и представники. Знову же тут было вельми шмат раскватеровано российских войсковцев и офицеров. И они в якости неких там так само сувениров, подарунков себе это купляли. Знову же продаж шел так само, например, на территорию Гетманщины. Это и Киевщина, и Черниговщина, которые так само кириллицы переважно користалися. Так что використання кириллицы на поясах и на інших виробах Слуцкой персиарні почалося задовго до моменту долучення Слуцка в склад Российской империи в 1793 годе. И лишний раз об этом говорить вот вельми цікавая такі, такая метка под номером 8. Я когда разу я убачив, ну так само мені було здивлення, что это означает такое дивное. ФКСР Слуцке. Ну, Слуцкий там, они часто эту литеру Е заместо твердого знака ткани, как бы Слуцк, может быть, как бы не Слуцкий, а Слуцк, но тем не меньше. И каких только не довелось читать гипотез, что это такое. Там такие некие каструбоватые конструкции высовывались, как что фабрика казны сокровищницы Радивиловской. Ну, я говорю, ну, что это такое? Где-нибудь это фигурует в документах. Такого нигде не было. Але вот, ну, когда начинаешь думать, что это могло означать, можно сломать голову.
Аднак калі чытаеш увогуле ўсе дакументы княжскай адміністрацыі, там князі пастаянна называюць персіярню сваёй фабрыкай, маёй фабрыкай. Яны нават выдавалі нешта на кшталт такіх падарункавых сертыфікатаў, напрыклад, тым, каго хацелі асабліва значыць з сваіх сяброў, давалі яму там дазвол на выбар любога пояса на фабрыцы, альбо калі такога не знойдзецца, каб ім вырабілі, напрыклад, за кошт Радзівілу такі пояс. То бок яны ўспрымалі гэта як сваё прадпрыемства, сваё такое родненькае, так бы мовіць. Гэта рабіў і Рыбанька, гэта рабіў пазней і пані Каханку. Дык вось, калі зразумець, што, ну, як звалі нашага пана Каханку, што ФКСР Слуцк, гэта, калі гаварыць па-руску, так, то гэта будзе фабрыка Карла Станіслава Радзівіла Слуцкі. А тое, што ў нас пані Каханку памёр яшчэ, да, моманту далучэння Слуцка да складу Расійскай імперыі, гаворыць пра тое, што гэты надпіс выкарыстоўваўся таксама яшчэ і ў часы Рэчы Паспалітай. Ну, зрэшты, я ўжо пра гэта гаварыў таксама. Вось, сябры, яшчэ некалькі проста карцінак. Ну, вот у нас няма выявы самога маджарскага, мы ніяк не маглі знайсці. Але, напрыклад, правнучка маджарскага, яна была, нават внучка маджарскага, яна была жонкай знакамітага кампазітара Станіслава Манюшкі. А ягоны бацька Чэслаў Манюшка, ён такі был яшчэ даволі добры мастак. Вот ён замалёваў сваіх хатніх, сваіх крэўных, і, безумоўна, сваю жонку Эльжбету Маджарскую ён замаляваў. І свайго, як это называць, швагра, так, это ўже внука маджарскіх, яшчэ аднаго Леана Маджарскага замаляваў. Вось так гэтыя людзі выглядаюць. Это ў нас Эльжбета Маджарская музіцыруе за фортэпіано. Гэта і наш на такім некім інструменце, які нагадвае некую электрычную гітару, так, таксама музіцыруе ў сямейным коле. Гэта, власна, Леан Маджарскі, апошні з мужчынскіх прадстаўнікоў роду, які дажыў да 1859 года. Вось, а ён быў апошні мужчынскі прадстаўнік роду, а ўжо ягоныя дочкі павыходзілі за іншых прадстаўнікоў шляхты, дарэчы, яны пахаваны таксама ў тым ліку, напрыклад, на кальварыйскіх могілках, перш самыя крушынскія, можна сёння знайсці іх надмагіллі на Кальварыі. Сам Маджарскі быў хутчэй за ўсё пахаваны і адзін і другі у сутарэннях Слуцкага Бернардзінскага касцёла. Вот тут такое фото выдатнае. Это вядомы слуцкі гісторык, краязнавец Ігар Цітковскі падзяліўся. Там жа цяпер знаходзіцца знакаміты малочны завод слуцкі. У сутарэннях гэтага касцёла там, зразумела, цяпер нічога такога не знойдзеш. Але вот самі сутарэнні захаваліся. Вось, верагодна, дзесьці ў адной з гэтых нішаў і былі пахаваны маджарскія. Гэта сам касцёл зноў жа не захаваўся, але некаторыя фрагменты забудовы засталіся ў Слуцку. Ну і, власна, што я хацеў бы яшчэ распавесці, значыць, што ў нас атрымліваецца ў выніку, калі мы праводзім, значыць, падагульненне ўсяго, што ў нас атрымліваецца, што пад кіраўніцтвам армянаў паводле турэцкіх і персідскіх тэхналогій цемнаскурыя афраслучанкі выткалі сімвал Беларусі, так, галоўны элемент вопраткі польскага шляхціча патрыёта, украінска-літоўскі пояс, які з'яўляецца малодшым братам маскоўскага пояса. Гэта калі даваць веры ўсім гістарыяграфічным напрацоўкам. Ну, вот такі атрымліваецца як бы быццам бы абсурд. Але галоўная думка, якую я хацеў бы данесці, яна не новая, але тым не менш, хацеў бы я падкрэсліць, што любы твор пісьмовасці, мастацтва, архітэктуры не з'яўляецца сам па сабе ў вакууме, а ён з'яўляецца прадуктам творчасці канкрэтных асоб у канкрэтных умовах і мае сваіх папярэднікаў. А яго вобраз і ўспрыняццё непазбежна трансфармуецца пад уздзеяннем новых абставін. І, власна, вось гэты беларускі, польскі, рускі, літоўскі, украінскі кантэкст культурнага артэфакта з'яўляецца толькі ў працэсе вывучэння, сэнсавання і папулярызацыі нацыянальнымі гістарыяграфіямі. То бок, дзякуючы гэтаму і мы, і палякі, і літоўцы, і украінцы ўспрымаюць слуцкі пояс як свой. Як я ўжо гаварыў, я ўсё гэта пераказваў вынікі нашай працы над кнігай, якую мы завершылі ў гэтым годзе з калегамі з фонда развіцця і падтрымкі армянознаўчых даследаванняў. Аўтарамі выступілі мы з маім калегам Яўгенам Глінскім. Ужо цалкам кніга гатовая, вывераная, так, аддадзеная ў друк, і дай због мы в гэтую восень бачым яе жыўцом. Такім чынам, сябры,
Усё. Думаю, што я вас не моцна стаміў. У мяне ўсё. Так што дзякую за увагу. І калі будуць якія пытанні, то я з радасцю адкажу. Дэніс, я хачу... Па-першае, падзякаваць, па-другое, сказаць, што я як чалавек, які ўжо наведвала вашыя лекцыі, я ўжо ведала, што будзе гэта не толькі прыгода, але і нечаканы паварот. Я думаю, Дэніс нас нікога не расчараваў, больш таго, напэўна, некага шакаваў сваімі паваротамі. Сапраўды, бліскучая лекцыя, дзякуй вялікі, і мы бачылі цудоўны проста прыклад, як можна вывучаць гісторыю і над нацыянальнымі межамі ці транснацыянальную. І трансфер ідэй, трансфер тэхналогій. І цікава было назіраць за перапіскай у чаце, калі аказалася, што гэтая лекцыя з'яўляецца свайго роду такой повязю паміж тымі, хто зараз у Арменіі. Там пісалі якраз у чаце беларусы, якія зараз у Арменіі, хто зараз у Вільні ля палаца Радзівілаў, хто зараз у Беларусі. Вось, але пытанні я прасіла пісаць у чаце, таму што я ведаю, што менш за гадзіну 30 вы не ўмееце расказваць. Таму ўсе пытанні напісаныя ў чаце, вы можаце адкрыць і пачаць на іх адказваць, ці я магу некаторыя з іх агучваць, ці вы будзеце іх самі чытаць. Гэта зроблена выключна дзеля эканоміі часу, таму што нас вельмі шмат, 54 чалавекі, і калі кожны будзе доўга задаваць пытанне, Добре. Думаю, я зараз тады просто почитаю їх, так? Тому що думаю, що некоторые я вже, може бути, навіть в процесі лекції і відказав. Ось, як, наприклад, перше питання від Романа Забели, так, на конт, ось, що у Мінську і Гомелі в тих ліхтарах використані елементи слуцьких поясов. Я вже якраз таки про це спинявся доволі подробязно, що, ну, звісно, не напряму слуцькі пояси, але, в принципі, от пошуки гэтага расліннага арнаменту па творах мастацтва Беларусі Міхала шукаў, канешне, не напрамую слуцкія паясы, і гэта такая прыгожая легенда пра тое, што ён перажываў, ну, сэнсе, перажываў за страту слуцкіх паясоў і таму так гэта зрабіў. Гэта ўсё ж такі легенда гарадская, але, ну, мы бачым, ёсць такія сувязі. Вось як правільна піша Раман, што гэта звычайны рэнесансны раслінны арнамент, так? Ну, гэта таксама я схіляюся да гэтай думкі, але тым не менш, безумоўна, што Міхалап у тым ліку і слуцкія паясы і іхнія арнамент такой папулярызаваў, гэта зразумела. Так, гэта ў нас ідзе таксама так ад Рамана, дзякуй вялікі. Значыць, што мы чытаем далей? Так, наконт запіса лекцыі, ну, пытанне здымаецца, будзе запіс лекцыі. Ёсць запіс лекцыі, вось, пасля, думаю, якраз такі можна будзе з ім пазнаёміцца. Далей, так. У Ружанах была фабрыка па вырабу паясоў. Ну так, я ўжо гаварыў пра тое, што ў некаторых іншых маёнтках таксама, ну, дарэчы, не толькі і не столькі на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, яны былі як пераважна на каралеўства польскага. І дарэчы, вельмі часта якраз такі па за поспеха слуцкіх паясоў яны намагаліся і капіраваць стылістыку гэтую слуцкую. І часта можна нават і ў музейных атрыбуцыях не моцна прафесійных убачыць, напрыклад, слуцкі пояс, а гэта не слуцкі, а пояс слуцкага тыпу так званага. Дарэчы, быў такі казус, што нават у мінулым годзе на бігбордах і на мінскім метро сярод выяваў гістарычных артэфактаў Беларусі мы бачым падпісаны як быццам слуцкі пояс, а гэта не слуцкі пояс, гэта пояс слуцкага тыпу. Так, у Яраслаўлі ёсць музей Багдановіча, так, добра. Значыць, далі, што ў нас тут напісалі? Не сказалі імя Васла Валастоўскага, які стаяў на пачатку канструявання міфа. Так, канешне, безумоўна. Васла Валастоўскі таксама спрычыніўся. Ну, просто цяжка было пералічыць усіх, хто выкарыстоўваў так гэты сімвал. Я намагаўся такі нейкі асноўныя элементы пералічыць. Што дзякуй, спадарня Ольга, за гэтае ўдакладненне. Сапраўды, і Ластоўскі быў такім фантанам ідэі, у тым ліку, для розных культурных брэндаў. Так. Пишуть з Арменії, що значить, що стільки цікавих речей було. Так. Про Міхалапа. Ольга Архіпова пише. Про Міхалапа. Так. Ну, про Міхалапа справді є шерех публікацій. Якраз таки я не робив особливо на їм великий акцент. І знову ж у книжці там тільки літерально, може бути, сторонка про його говориться. Ну, просто такий яркий, якби, городський міф. Я не мог його обвести увагою. Але справді, ну, Міхалап і його творчість – це варта особної праці. І тут уже хутчэй як бы дзялянка для мастацтвазнаўцаў, а не гісторыкаў. Так, далі, што ў нас? Высокая культура і высокія тэхналогіі хісткі не акрэсленыя. Можа іх не ўжываць, калі гаворыце пра прывезеныя машыны або прывезеных майстроў. Ну, згодны, што высокія тэхналогіі – это больш некі сучасны тэрмін. Але па тых часах, ну, і тая самая тэхналогія вырабу
этих слуцких поясов, даже того самого Маджарского, ну, не сдарма развили, когда там была какая-то заваруха, и написали просто сирот своих первых распоряжений, что когда там будет выпадком конфедерации подступать под Слуцк, когда будут войски город захопливать, в первую чергу вывести Маджарского одного там где-нибудь, наш майонток на Полесье. И мы не разумели, что технологии этой там некие барштаты мы после сделаем, а вот это умение эти кветки вязать, все стратится. Ну, так что, правда, это такой термин спречный, але, думаю, для популярной лекции целком подходит. Так, мужинки, мужицкие женщины, так, с мужиков. Не то. Там конкретно эти мужинки, не прописанные, и список этих мужинок есть. И навод есть рацион, чем кормили наших этих, не только лишь мужинок, а и мужинов. Просто что на вытворчесть поясов только чему-то те женщины запустили темноскурых. Может, мужчины что-нибудь иначе робили. Нет, что там еще в Радзивиллово было, так само. Так, далее. Армяне, великий досвид доброй технологии. Ну, я уже говорил про то, что просто армяне эту нишу заняли такого, как сказать, ширх спожива в этой усходней атрибутики для рынка Речи Посполитой. Ну, поскольку они были христианским народом, так, им было трохи простей тут всем этим заниматься. Так, далее. Лувр неколи, год 20 тому, имел слуцкий пояс в разделе исламского мастацтва, литовская мануфактура. Ну так, нет, целком логично, что они идут как твор литовского мастацтва, но все же таки держава Лига Князства Литовская, и тому целком так само грунтовано литовские коллеги претендуют на эту спадщину, чему не. Это и элемент так само, и воля костюма, и литовской шляхты, так. Далее. Тиблеки, фабрики по вырабу ПСО в Великом Князстве, кроме Слуцкой. Ну, я так само уже про это говорил, что самая знакомитая, напевно, Городенская фабрика, якая была. Вот, а все иншие, не помыляюсь, они, самые ведомые, это были, ну, Варшава, Кобылки, Краков, так само. Ну, а вот в том регионе, какие вокруг Львова и Станислава были. Значит, як можна буде набыць гэтую кнігу? Ну, знову ж, зараз питання у выданні кнігі стаіць нават не такое, що там проблемна знайсці друкарню, так, а проблема грошы знайсці, як часто бывае. Тому що такое выданні, яно будзе на крэдаванай паперы, будзе приблізна аб'ёмам 500 сторонок формату А4. То бок, ну, калі выдаваць такой паліграфічнай якасці, якая павінна быць, это каштуе там тысячы евро. И причем не там не одна, две, а здесь там 30-40, можно сказать. Коли как раз таки будут гроши знойдены фондом поддержки армянознавших исследований, то, ну, вот мы сподеваемся, что коли все будет добро, то у Верочни книжка выйдет, и будет, до речи, будет и СБН, и белорусский, она будет в белорусских книгарнях, то бок на территории Беларуси можно будет купить так само. Ну, и в Армении, безумовно, будет машина купить. Поглядим, який там будет попыт на эту книгу, после будем думать, как и в иншей краине так само ее доставить. Так. Это просто подяки, значит, подяки. Вельми рады, что столько подяков. Так, а где ж пытанни? Так. А, ну все, после просто штук 20 просто идут подяки. Вот, так что, коли есть некие еще пытанни, некие моменты, какие я не окреслил в своей этой долгой лекции, поскольку формат у нас был открыт, то я трохи вырашил, как бы с часом не так можно обмежовываться, чтобы это было изместовано. Тому, коли есть некие еще пытанни... Денис, я прошу пробачения, Константин тримает руку на протягивающую лекции. Добрый день. Артеменко, так, пожалуйста. Вы меня чуете? День добрый, так, чую. Да, я просто хочу додать на початку, что география белорусов довольно широкая, бо я, например, телефоную с Дублина. Супер. А вот, Денис, у меня питание до вас, больше реконструкторское, потому что я увлекаюсь реконструкцией. Для меня питание такое, ці правомочно поясы слуцкие, слуцкого типа, альбо турецкого, какие вы показывали, 18-го стагодия, опранать на шляхетский костюм 17-го века. Например, портрет Радзівіла, который был реконструирован белорусскими, ну, майстрами, хіба 3-4 гады тому, наколькі я памятаю, ён паказвае Радзівіла просто ў такім звычайным пасе, звычайным паясе. Гэта ні ў коім разе не слуцкі паяс. Ну, ў тым сэнсе, як мы гэта атрыбутуем. Ну, вось такое вот у мяне пытанне. Бо зараз шмат рэканструкцый шляхецкай вопраткі 17-го стагоддзя. Добра, пачнем з сярэдзіны 17-го стагоддзя. Шмат людзей апранаюць вось менавіта
слуцкий пояс, назовем его так, да, на вот, ну, як вы показали, перший турецкий, то есть першая, ну, першая, скажем так, чверть 18-го стагодия. Ці гэта правомочно, чи гэта вогуле, як бы, ну, правильно? Дякую за питання. Ну, справді, гэта, конечно, певний анахронізм, покольки ёсць конкретный перыяд, калі слуцкі паясы выраблялися, гэта, я ўже сёння говорю, конец 1750-х годов і пазнейший перыяд. Зразумела, что их не могло быть на строе 17-го стагодия. Но это снова же питание, скажем, до реконструкторов. Часто можно бачить, где человек там, где его процесс 17-го стагодия, а его, допустим, какие-нибудь окуляры сучасные есть, так? Ну, когда у человека кепский зрок, то чему не носить такие анахронизмы, или окуляры? То, ну, безумовно, это анахронизм, это не исторично, але, ну, коли нема інших поясов, а хочется слуцким похвалиться, то... Ну, мне менавіта вось цікавіла, что гэта як бы не гістарычна, бо гэта не пасуе до таго перыяду. Окей. Гэта анахронізм. Дякую вялікі. Дякую вялікі усім за пытанні і Денісу за лекцію ще раз, але я маю ще такую абвестку. Пакуль усе не разбегліся, нягледзячы на тое, што мы ўжо больш за 2 гадзіны засядаем. Лекцыя Дзеніса у нас першая ў гэтай серыі, і я запрашаю вас да нас на наступную лекцыю. Наступная лекцыя, мы будзем дзяліць замкі Вялікага княства Літоўскага. Лекцыя менавіта так і называецца, каму належыць замкі Вялікага княства Літоўскага. І з гэтай лекцыі будзе выступаць таксама першакласны даследчык і дакладчык і лектар Мікола Волкаў, таму я вас шчыра запрашаю, а яшчэ хачу сказаць, гэта будзе другая, а пасля сачыце за нашымі абвесткамі, будуць яшчэ лекцыі. А хачу таксама сказаць вялікае дзякуй Нікіце Монічу, чату «Будьма беларусамі» і што там чаце, што суполка экскурсаводы, якія дапамаглі нам рэкламаваць нашыя лекцыі. Дзякую вам вялікі, і я вельмі спадзяюся, што і надалей таксама вы палічыце магчымым расшарваць гэтую інфармацыю. Ну і апошняе, мне падаецца вельмі важным, давайце яшчэ ўсе пахлопаем Нікіце і ўсім за ўдзел і за пытанні. Так, я бачу, наступная лекцыя. Яшчэ пакуль няма дакладнай даты, таму будзе інфармацыя на Фейсбуку і будзе на сайце ЕГУ інфармацыя наконт наступных дат. Дякую, сябры.